Так, дароўкі ўсім. Сёння крыху пасталкерым. Дароўкі. Вяртаемся ў гульню пасля даволі доўгага перарыву. Паспрабуем сёння як мага далей прасунуцца. Я так крышачку падлічыў. Тут прыкладна засталося 2 стрымы. У лепшым выпадку 1. Так, што нам трэба рабіць? Дайце паглядзім. Так, а що тут у нас? Я вже не надта пам'ятаю. Так, мы на янтары зараз і давядзецца ісці ў адну з лабараторый, так? У X16. Ага, добра. Так як это меню закрыта ўвогуле? Так, нам вось з гэтым хлопцам пагаманіць трэба і з ім зрабіць нейкія замеры. Га, значаны. Прафесор папрасіў мяне схадзіць да пункту памераў. Вопынь, ідзем безабаўна. Адзін я не дам рады, а вось з вашэцем, думаю, мы шпарка справімся. Галоўнае, не падпускуй блізка кадаўраў. Вось жа і ці гатовы вашаць? Гатовы. Зовні занадто небезпечно, йди першим. Розвідай місцевість біля лабораторії. Кадаври знову заворушились. Так, з надворку занадта небяспечна, няхай вашаць ідзе першым. Праглядзі лякацыю пры лабараторыі, кадаўры зноўку заварушыліся. Добра. Пойдзем. Дзе моя зброя, дарэчы? Так, чуем. Бомжей нейкіх. Так, а хлопец не ідзе за нами, так? Ау. Бляха, я уже неяк і пра кіраванне забыў. Хто там? Божаха, может, тут ёсць нейкі іншы рэжым страляніны? Ці як тут? Як гэта мяняць, дарэчы? Во, адзінкамі лепей. Стой, куды ты пабег? Пачакай, не ідзі без мяне. Бляха, дура, не... Трохи. Зараз я зроблю виміри і рушимо далі. Добра. Я, може, пакуль падхиляюся крыху. Так. Трохи зашкалює, але випромінювання у нормі. Треба йти далі. Ну так ідзем. Ой, божахная пам'ять, тут зараз усё будзе трасціся. Страляць будзе даволі нязручна. Да що страпність тут увогуле. Ну не пхайся, идем, дай ты утонуть их по-худенькому. Бляха, там бин был. Ау. Тримайте мене, семеро! Ты отъедешь за зараз. Нехай болюче стреляють. Ай-яй. Все, мінус я, мінус науковець. Він загинув? Де ми обидва загинули? Блях. Окей. Початок добре. Блять, на нове. Так, знов бляха. Чекай. Знову нешта з алертом. Вітаночки. Так, готові, добре. Пойдем. Так, только гэтым разом я буду заховываться, мабуть.
Так, давайте все ж не один к нему. А автоматичним режимом постреляем. Бежишь? А! Где кто? Бий! Бий! А, я думаю, чому меня так пробивают? Это про скамбез. Почекайте. Я не памятаю, как этот фильм называется. Треба поглядеть. Бля. Так, подойди сюда, коли ласка. Так. І я йому продав добру броньку. Стоп. Ахова откуляв 20. Ну да, лухту зробив. Окей. Так, я пам'ятаю, тут бронька є недзе побач. Вось у гэтым грузовіку. Мы потым яе возьмем тады. Стоп, а дзе тут быў же один зомби? Дзе ён? А, я не паразмаўляў з ім. Слухайце, а давайте сапраўды пакуль не будзем з ім размаўляць. Так, як тут заскокнуть? Гэта ж можна было. Хіба не? Во. Так, дзе бронька? Все, пойдзем у гэтай бронькі. Гэтую лухту і колака мы пакуль скінем. Яна не абараняе абсалютна. Ну таксама ахова ад куля толькі 30 насамрэч. Што не так ужо і шмат. Гэта ўсё адно лепей, чым тое, што было да гэтага. Так, это скидваем. Можна загадзя пайсці з усіх пастраляць? І ўжо пасля гэтага толькі падысці да навукоўца, паразмаўляць з ім, каб пачаць квест. Мне здаецца, ён перажыў 3 стрэлы ў галаву. І то я не ўпэўнены, што ён загінуў. Это ж даволі моцная зброя, я думаю, чаго яны не паміраюць. Ця можа зомбі сапраўды не балюшы, калі ему галаву страляюць. А колькі тут сховаў? Я ведаю. Так, 1. 2. Ну, тут невялікая лакацыя. Дарэчы, што даволі добра. Ай-яй-яй! Містер Снорк! Вы атрымаеце пасрацца. Я бачу там яшчэ аднаго. Так, а дзе? Схов мусіць быць недзе тут. А дзе менавіта? Не зразумеў. А, божухна, я ўваход не заўважыў. Бегае. О, это добрыя патроны, дарэчы. Где он? Есть хочется. Так, стоп.
Куди спадар снорк убіг? Це, до речі, може, у гэтага снорка ёсць типу як кавалак нагі? Ой-ой-ой. Ой, мне не падабаецца тое, што на экране бачу. Ай-яй-яй. Вяртаемся. Гэта выпраменьванне вось ад установкі, якая тут у гэтым будынку. То праз яе такія галюны. Як я ўжо не ўпэўнены, што мне патронаў хопіць, то на зомбі уходзіць на кожнага па некалькі стрэлаў. Так, пойдем. Так, профессор попросил меня сходить до пункту померу, пойдем. Ага, то бок вось гэтыя зомбі яны спаўняцца толькі калі квест пачынаю. Дзе ён? Недзе ж тут быў. Папярэднім разам. Ай-яй. Не стреляй. Так, патроны возьмем. Набоі вось гэта. А, яны, дарэчы, і на мапе не адлюстроўваюцца. Так і ён ідзе ці не? Стоп, я не бачу, каб ён рухаўся. Бяжыць ці не? Не магу зразумець. Ён можа ў дзвярах захрас. Что адбываецца? Бляха, не, он захрас, я живой. Дзе ён? Охуетительная гульня. Так а як его? Може сейф ловот допоможе? Ну, виходь. Да, виходь. Бляха, я ще й заховався, що наново, що ли? Так, я ще раз. Не-не-не, давай. Ну что ты робишь? Что за хуйня? Ай, бля. Все, давай, пойдем одразу. Ідеш? А як так сталося, що він забагавав у дверях? Гэта момант, калі я яшчэ не ўзяў броню, дарэчы. Ідзеш ці не? Все, выйшаў. Уже паспеў узяць броньку? Не-не-не, ніякіх ура, пачакай. Так, все. Пранули добрую броньку, заховаемся, побегли. Не, ну гэта лухта, конечно, была. Так а нейкі вымярэнне зараз будзе рабіць, так? Почекай трохи. Зараз я зроблю виміри і рушимо далі. Так, ти рабі, покуль я, може, пойду постріляю. Трохи зашкалює, але випромінювання у нормі. Гэта добра. Бля, як зручно стрілять. Все, хопить.
Ладно, я на обратном шляху их лутану. Так, где кто? Стой, не бежи. Ты почекай. Ну. Що воно таке? Може, детектор вийшов із ладу? Так, Мічений, одно бачу. нам треба трохи глибше зайти. Нічого цього не можу зрозуміти. Ай-ай, откуда? Як не ушас, камера почала трястися. Мочи! Молодий чоловік, спіть, ікри ласка. Ні-ні-ні, снорки зараз прибігли. Може, це початок викиду! Мічений, біжи! Зараз таке почнеться! Ти таки не загинь, ікри ласка. Клик, ми не можемо його тут лишити. Та кидай його, йому вже нічим не допоможеш. Це вспоміни наші. Скоро викинь, а з ним ми не проб'ємося. Ні, клик, я його не кину. Як він мишить смішно. Я сподіваюся, що гульня не забагувала. Ладно, ти покуль полежи, помиши. І я давайте, може, хлопців постріляю. Бо яни так цей викид пережили докладно. Та, до речі, довго це ніякі. Так, є ще хто-небудь? Когда все заховаємося, то може він буде мичать, де помре. Ну, складно лутать, бо вони, як я вже казав, не адлюстровуються на мапі. Ой, ні, там снорки, я не пойду туди. Так, знову есть хочется. Так, стоп, а есть это нема чого? Давай, все, подымайся. Хопить. А, вох, матулечка, вой, айо. Живи, уставай, тишай тільки. Уже все, скончилось уже. Треба скоріше вибиратися звідси. Виміри є. Тепер лише дістатися бункера. Пойдем. Бяжиш? Так это гол утонув, до речі, ці ні? Уже його єсть штосьці. Штосьці, що можна поїсти. Ай-яй-яй. Бляха, треба обганяти його. Ну, може опять, ну, знов забагавати з гэтымі дзвярыма. Треба першими уваходити. Так, чекаем, покуль прибежить. Что у нас можно поесть? Может, тут у схованки есть что-нибудь? Да, хоть. Так, не ежи нема. З тобою порозмовляти? Так. Не зрозумів. А, і он сам мусить порозмовляти, окей. Тоді чекаємо. Ось виміри. Отут, отут і отут. Усе точно. Точніше бути не може.
Добре, я зараз спробую налаштувати прототип. Ти ж нічого не І робиш. залежимо. Трупаки вештаються всюди. Не піду нікуди, я не самогубець. Ты уже сходил со мной, уже все померили. Вже можна нікуди не йти. Ви причудово впоралися. Якщо виміри є точними, прототип забезпечить максимальний захист від випромінювання. Так, ваші цудоўна даў рады. Калі памеры дакладныя, то прототип дасть максимальную ахову ад эмісіі. Я шчасны гэта Мічений, чуць. тепер ти зможеш пробитися до лабораторії, але якщо не вимкнеш випромінювач, то навіть із псі-захистом довго там не протримаєшся. Ми розрахували приблизне місце знаходження випромінювача. Він у підземному приміщенні. Я передав позначку на твою карту. Так, значна, цяпер вашаць зможа прабіцца да лабараторыі, але калі вашаць не вымкне жарла эмісія, то нават з псіхахову доўга там не пратрываць. Эмітар схаваны пад зямлёю, мы вызначылі ягоную лакацыю, я даслаў каардынаты. Як патрапіць у лабараторыю Х-16, дзе знайсці ў войску? Проблемою лабораторії займався Васильєв. Близько тижня тому вони разом із сталкером на прізвисько Привід спробували проникнути до лабораторії. За кілька годин нас добряче струсонуло і випромінювання на деякий час зникло. А ще за годину ми отримали сигнал від Васильєва. Він йшов із боку боліт, але згодом пропав. Вочевидь, Васильєв загинув. Ну, У ми нього зараз була пойдемо точна справді. інформація про лабораторію. Де вона знаходиться, як до неї потрапити. Спробуй відшукати його тіло. Можливо, знайдеш і дані про те, як вимкнути випромінювання. Усі відомі нам координати я передав на твій комп'ютер. Так, давайте прачытаем яшчэ раз. Праблема лабараторыі займаўся Васильев. Прыкладна тыдзень таму ён разам з сталкерам на псеўданым Прывід спрабаваў пранікнуць у лабараторыі. Цераз колькі гадзінаў усе моцна струсілася і эмісія знікла на пэўны час. Яшчэ цераз гадзіну з'явіўся сігнал ад Васильева з боку багны, але потым знік. Відавочна, Васильев загінуў. Ён меў дакладную інфармацыю пра лабараторыю, дзе яна і як у яе пранікнуць. Паспрабуе адшукаць ягонае цела, мабыць, вашаць знойдзе звесткі пра то, як вымкнуць эмісію. Я даслаў вашаць усе вядомыя нам каардынаты. Так, авай, пэўна, што было б цікава паглядзець на тыя звесткі. Што ж, мяркуеш, што яны ў Васильева? Все, ён больш не агучвае. Імаверна, у кожным разе пачынаюць варта з пошуку цела Васильева. Толькі так ёсць шанец займець пэўную інфармацыю пра лакацыю лабараторыі. Недзе там пад зямлёю мае быць цела вашага калегі, Прывіда. І мне падалося, што ён ведаў пра Х-16 значна болей, чымся казаў. І як раптам ён нейкі дзівамі выжыў, хаця, вядома, спадзявацца на гэта і не варта. Добра, паспрабую. Так, пойдзем у схоў. Які тут побач. Возьмем набою хуценька. І пару бляшанак з кансервамі. А то нешта есці хочацца. Так, спадзяюся. Сноркі нас не з'ядуць, хацеў я сказаць, але я звычайным зомбі нешта не магу даць рады. Не-не-не. Бяжыць, так? Дзе ён? Так, ладно. Давайте схол лутаць, і мы яго заб'ем, калі пойдзем ужо ў лабараторыю. Пакуль што ідзем да гэтай багны. Гэта што? Гаспадар Снор. Ой-ой-ой. Брейкдансеры. Что-то мне ж их зашмат. Воу-воу-воу. Так я спадзяюся, они на небясконцы. Воу.
Ледь отскокнул. Хоть у кого из вас есть стопа? Ай-яй-яй. Бляха, добре, що я не так давно заховувався насамрэч. Дайте спачатку гэтых. Дык ледзь ухіліўся зноў. Дзе? Ёсць стопа. Хоць у каго з вас? Дзе зусім побач рышыць, але я не бачу яго. Так, это ты мяне забіў папярэднім разам. Ой, неяк тут мокра. Так, нейкі схоў бачу на мапе. Блин, колькі ж іх тут? Не-не-не. Один ще й стреляет так болюче. Дороги, Альянс. Ай-яй-яй. Не-не-не. Это не сумленно, я вас не бачу. Вы в кустах недзе хаваетесь. Бонжур, бонжорна і гэтак далей. Пачакайце. Я хацеў захавацца, паглядзець уважліва, як снор плавае ў вадзе. Да божухна. Можешь падысці, калі ласка, сам? Так, нехта страляе. Бачу. Але хутка патроны скончацца. Калі Майнкамф ужо, я, дарэчы, спампаваў яго. Я пайшоў у гэтую, спачатку у Steam, спраўдзіў дакладна, што у Steam няма гэтай гульні. Потым пайшоў на, ну, карацей, у краму Майкрасофта, знайшоў там... Што такое? Не, так ён же так і напісаў. Вось. Потым пайшоў у гэтую, у краму Майкрасофта, паглядзець, якія там ёсць Майнкрафты. Іх там было прыкладна 150 000. Я нават не зразумеў, які ўсталяваць трэба і пампаваць. Але мне падказалі ў твітары. Ай-яй-яй, не-не-не. Не-не-не. Не страляй. Вось. Дзе ён? Так, давайте захаваемся. Але мне трэба... Колькі ён каштуе... Зараз, да... Недзе каля 80 злотых было. У далярах, мне здаецца, ці то 20, ці штосьці такое. 20 даляров, вот. Подказвае. Не куля. Стоп, а дзе хто? Зараз выйдуць, пакуль я тут буду лутаць, глядзець на труп. Дзе яны? Схаваліся за шурубалётам. А, і вось, дарэчы, карацей, мне сказалі, што, ну, дзе яго правильно набываць. Яго трэба набываць менавіта на сайце самого Майнкрафта.
Типу, гэта адзінае правільнае месца, дзе яго трэба набываць. Не памёр? Да, что такое? Все, можешь вертаться до мамы. Всі потрібні документи в нас. Ми знаємо, як вимкнути випромінювання. Продовжуємо спускатися з Давайте поглянем, що ми там узяли. лабораторії. Зомбі всюди лізуть на світло. Все летить до дідька. Привид з'їхав з глузду, несе якусь маячню. Мінус кривотек, аховат пекота, аховат Я хімія. все кинув і йду тунелями. Я на болоті. Де бункер? Чорт! Може замість якої-небудь блискавки повесить? Сахаров не відповідає. Давайте ось так зробимо. Що відбувається? І подвисим, може, криху. Давайте покуль без блискавок походим. Ай, что ты... И подвысим ахову от кулев. Так, все. Можно вертаться, я так думаю. Бля, что я зробил? Я поесть хотел. Слухай, Альянс, а у гэтым мейнкамфе твоим там ёсць які-небудзь рэжым цікавы, дзе не трэба просто, ну, только палкую біць? Ну, вось, так карацей, там ёсць які-небудзь рэжым, дзе не трэба толькі палкую біць по зямлі, а што-небудзь цікавае? Я не гуляў яго, бля. А хто расказваў, што ён адмысловец у гэтай справе? Я ж табе поверыў. Так, а я чамусьці забываю, што тут можна бегаць, дарэчы. Ну, пра цмока, ну, мне нават пацвердзілі, што там сапраўды ёсць нейкі цмок. Гэта, здаецца, сапраўды праўда. Тут ты не нахлусіў. Так, што скінуць? Бліскаўкі, насамрэч, дазваляюць больш бегаць. Слухайце, пачакайце, можа, хер з імі. Што я тут узяў? Крывацёк. Давайте карацей, не. Ведаеце што, мне больш падабаецца хутка бегаць, і каб стаміна ніколі не сканчалася. Во, пожухну. Спачатку тебе толькі палка. Там у любым рэжыме заўсёды будзе толькі палка спачатку. Так. Так а што так? А што далей рабіць? А, все, з ім не трэба размаўляць, можна рушыць. Ну гэта. У лабараторыю. І тэксту даваць? У сэнсе замест Майнкрафта? Ці ў дадатак? Так, давайте захаваемся. Вы што думаете? Хацелася б, каб там был які-небудзь рэжым, дзе, ну, дзе не толькі палка, дзе можна, напрыклад, адразу прыйсці там, не ведаю, завесці сабачка якога-небудзь, паселішча якога-небудзь, засяліцца. Каб нічога рабіць, ну, не трэба было. Сэнс развівацца да такого ўзроўня, каб забіць смока. Ну, блин, ну гэта ж... Там занадта трэба, з таго, што я бачу, там занадта трэба часта... Ай-яй-яй. Спадар брэйкдансер жэраў гэты труп. Там занадта шмат трэба вось... Гэта ж пясочніца. Ну я разумею. Так я спадзяваўся, што там будзе нейкі... Можа рэжым з адкрытым сусветам, дзе гэтым займацца не трэба.
Ці прынамсі займацца гэтым у якім-небудзь вельмі у якой-небудзь вельмі аблегчанай форме. Трэба, каб была дэмакратыя і зрабіць галасаванне. Прыйду толькі дадаць душную гульню. Я зразумеў. Это такая сабе дэмакратыя, бо акрамя вас больш ніхто не глядзіць мае стрымы, разумееце? Рабі, што хочаш, сэнс не загінуць. Так, стоп. Я памятаю, што гэта анамалія балюча. Балюча б'е. Стоп, а што такое? А дзе патроны? Я 200 патронаў толькі што страціў. Дзе мои патроны? Бляха, як так сталася? Няўжо я вось за весь гэты час? Бляха, я нават снорка зараз не заб'ю. Зраблю свой канал і не буду хадзіць на твае стрымы. Кайф. Гучыць перспектыўна. Ось виміри. Настрой дрен, да не, гучыць. Точніше бути не може. Добре, я зараз спробую налаштувати прототип. І залежимо. Я зноў нейкі прототип Трупаки зрабілі. вештаються Дай всюди. прасці, калі ласка. Не піду нікуди, я не самогуб. А можна прайсці? Дзякую. Кажа, не пайду нікуды. І у меня зараз яшчэ адзін прототип зробіць. Што адбываецца? Чакайце. А што за алертамі сёння такое? Гэта ты зламала? Не, пачакай, сёння дакладна нешта з алертамі. Здорово. Так. Так. Дай набояў, калі ласка. Спадзяюся, я не перашкодзіў. Слухайце, гэта дрэнна. Неяк вельмі хутка набоі страчваюцца. Так, гандляваць. Пачакайце. F5, F9. Ну, Альянс, гучыць, дарэчы, справядліва. Так. Что такое? Гэта рейд. Энгры Ралев, здароўкі. Прывёў гаспадарства. Берлінер Бай. Здароўкі. Вітаначкі ўсім. Энгры Ралев, ты, дарэчы, упершыню гуляў у вось гэтую гульню, якая першая частка да той, якая выйшла нядаўна. Ці ты гуляў яе раней? Так, 450 набоев, я спадзяюся, нам хопіць. Так? Давайте яшчэ раз заабузім гэтую лухту. Казаў, што гуляў. Не гуляў на выхадзе. Ага, карацей, я зразумеў, окей. Так. Дык яна кайфовая? Ці як? Все, давайте возьмем, карацей, 600 набояў. Я спадзяюся, вот цяпер гэтага дакладна хопіць. Я не ведаю, як я... Можа, я іх выпадкова скінуў? Ды быццам бы не. Карацей, бяжым назад. КПРу. Не, как КПР у любым выпадку будзе, ну, прыгажэй выглядаць, чым просто звычайны ММА. Гэта дакладна. Як так атрымалася, што мне скончыліся набоі? Я дагэтуль не магу зразумець.
Чекаєте мене? Ну, хоча з тим, як я стріляю, так і не дивно, насамрэч. Так, я про першу частку казав. Цікава тематика. Дві танки. Не подиходь. Заб'ю. Аномалія з'їла набольшки, докладно. Так, треба як мага хутчэй, бо мне здаецца, яны бясконцыя тут. Ага, як я вас перайграў? Я просто, карацей, чым праблема была з набоямі? Я пачаў гульню, у меня было прыкладна 250 набояў, і я іх недзе за хвілін 10 актыўнай гульні страціў цалкам. Я нават не зразумеў як. Всё? Больш нікога? Вось гэта вырыў атрымаўся. Так, пачакайце. Дзе? Дзе спадар снорк? А, я, відаць, на сноркаў змарнаваў. Калі што, гуляем на апошняй складанасці, просто з нармальнай зброі усе даволі хутка адлятаюць. Дзе ён? Так, гэта аномалія, дакладна. Ай-яй. З модамі? Не-не, карацей, ну, типу... Тут, як ти бачиш, я примацаваў спасылкі на сайт, дзе можна спампаваць лакалізацыю беларускую. І гэта адзінае, што ўсталявана. Хаця, ну, я і гэта нават модам назваць не магу, бо гэта просто лакалізацыя. А так не, просто ваніла, звычайная. Божухна. Я насамрэч лічу, што гэтая гульня даволі добрая і без модаў. Так, а есть у кого-нибудь корыстные набои? А що тут адбывалася, дарэчы? Вас можна лутануць, спадар? Не, гэта просто, карацей, мадэлькі. Так, тут адзін не загінуў. Блях, як яны балюча страляюць. Так, нехта рычыць. Рыкае нейкі гад. Ён, відаць, цягнуўся за аптэчку і не паспеў. Давно не бачыў, каб людзі просто ванілу гулялі. Ну, як я кажу, мне так ваніла просто падабаецца. І звычайна гэтыя ўсе моды, яны вельмі псуюць увогуле гульню. Рыбка нейкая. Пачакайце, а што гэта? Не, так гаўно нейкае. Я ж наверх заскокнуць не магу ніяк? Не, магу. Чакайце. Некая тэкстурка багая. Я так разумею, гэта ж у другой частцы тут па вось гэтай тэрыторыі можна было нават туды заходзіць, так? Я просто другую частку насамрэч не гуляў, толькі бачыў на стрымах.
А што ж гэта за вечарына такая каля вогнішча? Бляха, мне нават забіваць іх не хочацца, яны неяк так добра час бавяць. Ты больш тут гэтай гульні ніякага досведу няма, ну, за забойства. То бок гэта проста марнаванне патронаў. Ой, не ведаю, ты тыпу наконт таго, што моды псуюць гульню? Пра гэта? Так, стоп, 30 набояў. Пачакайце, дайце я падлічу. Я пайшоў, у меня было 600 набояў. Засталося 450. Бля. Неяк я не эканомна карыстаюся. Про пераход у другой час, я зрозумів. Молодець, мічений. Ти таки дістався лабораторії. Для нас украй важливо вивчити установку, що там знаходиться. Спробуй її вимкнути, щоб ми змогли її дослідити. Ой-ой-ой. Послухай, мічений. Прототип не Десь зможе не довго загинув. захищати від сильного випромінювання. Я передбачив такий випадок, тому якщо потрапиш під сильний вплив, Дайте з автоматично ліхтариком вимкнеться походимо. таймер. Коли час мине, прототип перестане себе захищати. Обережніше там. І не забувай про таймер. Добре, добре, я буду пам'ятати про таймер. Так, у вас є набої, які мені потрібні? Стоп, їх же 2 загинуло тільки що, правильно? А де ще один? Некий чарговий нябачний труп, видать. А куди далі? Так, ну тут быццам бы бяспечна. Ну, у сэнсе, што страляць ніхто не будзе. Выглядае это даволі жудасна, насамрэч. Так, нікога не бачу. Сталкеры ў прыгожых позах. Вось гэты ўварваўся. Да что такое? Чему такая дрэнная трапность? А что? Нет, так я разумею, чему мне не хапае набоев. Зараз нешта будзе? Ты пра урыў вось гэтага снорка? Нешта будзе, калі ў меня зараз скончацца патроны. Вось гэта дакладна нешта будзе. Я ж не вывезу. Блях, ён напужаў мяне. Ёсць набоі. У пісуарах няма набояў? Я не заб'ю ворогу одними аптечками, бляха, мне набой патрэбны. Давайте захоўвацца. Мне их тут не вельмі утульна. Так, пачакайце. Не хочу марнаваць патроны, будем карыстацца любымі сродкамі, каб забіць ворагаў. Короче, я не веду, я буду... Давайте переключаць усё ж рэжым на адзінкі.
Інакш нам сапраўды не хопіць патронаў. Стоп. Гэта добрыя набоі, але для іншай зброі. Якой у нас з сабою няма. Бляха, тут звычайныя мадэлькі, плюс просто трупы. На мапе ніхто не азначаецца. Паспрабуй знайсці ўвогуле, называецца. Артефакты таксама збіраем. Гэта ўсё скінем гэтым навукоўцам. Ну я не ведаю, скончыцца набой, мы будзем, відаць, з ножом бегаць. А як інакш? Іншае выйсце я не бачу. Можа, давайте збіраць іх, вось гэтыя набоі. І у каго-небудзь ёсць тут калаш? Хлопцы. У каго з вас быў калаш? Просто на усялякі выпадак. Ну хай будзе. Так я туды іду ўвогуле? Стоп, а адкуль я прыйшоў? А, відаць, атуль. Ну, карацей, я пачынаю блукаць тут. Хутчэй бы насамрэч знайсці гэты вінтарэс, ці як ён там называецца. Мне гук гэта не падабаецца. Там нехта не зусім добры. Дакладна. Пашанцавала хоць неяк з калашом. Я спадзяюся, што да яго ўвогуле не дойдзе. Бяжыць, бачу, бяжыць. Спадзяюся, што нам усё ж хопіць набояў на гэты. Як... Настралялі пасрацца. Вы бачылі, як он скрозь вось гэтую штуку праскокнуў? Ай-яй-яй. Бляха, дзе я захоўваўся? Паркур. Што гэта за момант? А, божух, ну гэта тут. Я не заўважу, як я захаваўся, але добра, што захаваўся. Так, вось гэта трапнасць. Падыходзьце самі. Зараз усе набоі змарнуем вось на гэтых двух хлопцаў. Ну гэта складана. Бляха, іх 3 нават. Дзе? Спадар Снорк праз плот забіў мяне. Не, карацей, з калаша гэта немагчыма зрабіць. Не, магчыма. Вельмі складана. Да харэ! Та що пачалося? Чаму тут так неутульна? Так, зноў пераключаем рэжым на аўтаматычны. У паветры яго забілі. Калаш зусім некі слабенькі. А? Я ухіліўся. Спадар брейкдансер. Шансаў няма. Дзе яшчэ адзін? Божухна. Так, захаваемся. Воу, все. Пачалася гэтая установка. Негайно
небезпечну зону. Бляха, а чому так темно? Откуль? О. Так, засталося 250 набоїв. Ну, я не ведаю. Критичний рівень випромінювання. Негайно залишіть небезпечну зону. Будем спробувати вельми економно. Нічто собі я не забивають. Негайно залишіть. А, у меня кривотек довольно моцный, я не заважу навіть. Критичний рівень випромінювання. Негайно залишіть небезпечну зону. Да боже. Де ще хто? Кстати, спочатку поспробуємо позабивати їх усіх, а потім потім. Критичний рівень випромінювання. Негайно залишіть небезпечну зону. Ну все, хопить. Де ще хто? Так, давайте заховаємося, це було доволі добре. Критичний рівень випромінювання. Негайно залишіть небезпечну зону. Так, на радарі, до речі, я нікого не бачу. Бо я не маг, що ми скончилися. Установка С-23 разблокирована. Сообщите офицеру безопасности. Не, ну артефакти тут, конечно, так смешно валяються у порівнянні з наступними частками. Так, куди йти-то? Установка С-15 разблокирована. Так, хлопці пошивають. Офицеру безопасности. Слухай, почекайте, а я можу? Это ж мозг некий, ці нечто такое, так? Где кто? Ай-яй, откуль? А откуль вони вийшли, до речі? Нічто я не зрозумів. Я сподіваюся, я поспів усі відключити. Установка С-12 разблокирована. Сообщите офицеру безопасности. Все, да, сапраўды, написали, что засталося карацей выключить только крыніцу гэтага выпраменьвання. Так, не, давайте возьмем бинт на усялякі выпадак. А тут хіба няма нейкай бронькі? Мне здавалася, ёсць. Критичний рівень випромінювання. Негайно залишіть небезпечну зону. Увага! Критичний рівень випромінювання. Негайно залишіть небезпечну зону. Дайте, выключаем гэту лухту. Установка Зараз знов знепритомнім. Чергові споміни. Якщо це так важливо, чому ти не пояснив, навіщо йдеш туди? І як тобі вдалося зробити це фото? Ти навіть не уявляєш, де я був і що я там бачив. Ох, стрільцю, краще не лізьте туди. А ти-то откуль ведаєш, що там? Тримайся, синку. Я про тебе подбаю. Усе буде добре. А гэта, до речі, який момент? Куди ти тепер? Північ. На північ. Гэта ён адразу
А чаго мы вырубіліся? Не ведаю, можа стралец захацеў паспаць ці штось такое. Стаміўся забіваць зомбакоў. Можа, які-небудзь рэзкі усплеск вось гэтага выпраменьва быў, праз якое мы ды і страцілі прытомнасць. Ну, гэта адзінае тлумачэнне. Так, на мой погляд. Так, давайте захаваемся. Що ти робиш? Так, нам быццам бы хапіла набояў, дарэчы. Даць хіляцца. Там зараз кантралёр будзе, правильно? Ці штосьці такое? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Стоп, я забіў яго? Не, просто прысеў так моцна. Ну всё, памры. Ён, дарэчы, пайшоў далей ад нас. Там іх два, дарэчы. Вось што я памятаю. Притым адзін сядзіць недзе за платом там. А можа не? Можа гэта нейкі несапраўдны ўспамін. О, гэта прывід, так? Ты прывід? Знайшлі прывіда. Чорт. І доктор познаде, як мені потрібна зараз їхня допомога. О, документи потрібні. Я обов'язково знайду провідника на кордоні. Його там часто бачать. А через нього вийду на доктора. Якщо стрілець ще живий, доктор точно знає, де він. О, як нам броньку-то розбили. А зараз в це кляте підземелля. Іду фактично сам. Василів не рахується. Це просто тягар, який доведеться оберігати. Василів в останній момент перелякався. Ось гэтый гарнітур, дарэчі, ён, наколькі памятаю, коли відкрилися двері. Як знав, що на нього типу одновляє здоров'я, так? правильно, стрілець не довіряв цим брехливим собакам. Ага. Відать, що так. Дістатися дверей раніше за контролера. Байкаюць, што прывід не носіць з сабой аптэчкаў. Маўляў, на ім усё само гоіцца праз ягоны незвычайны гарнітур. Што ён выцягнуў з анамаліі. Дзіўна, дарэчы, вось мы забіраем гарнітур, а ён як быццам бы застаецца апрануты. У кантралёрак, дарэчы, ніколі нічога няма карыснага. А тут лута няма, так? Ніякага. Хоць чаго-небудзь. Набояў, напрыклад, было б добра. Крышачку. О, стоп, гэта што такое? Адшмурэнна. Так, я бачу, там анамалія. Я туды не пайду. Ну окей, мы быццам бы ўсё ўзялі. Давайте тады рушыць далей. Вось добра, што мы назбіралі вось гэтых 9.39. Я спадзяюся, мы хутка здабудзем зброю пад гэтыя набоі. Давайте пакуль што мы будзем ісці па вось гэтым тоннелі. Я пакарыстаюся вось гэтым аўтаматам калашнікава, бо мне шкада набояў. Так, дзе ён тут? Я бачыў яго. Куды ты пабег? Вяртайся.
Стоп, а як протиснуться? Давайте берем все. Бляха, рухаться не могу. А что я набрал такого? И все одно не могу рухаться? Давайте з'їдім... Ось, наприклад. Консерви. Так, заховаємося. Аномалия Цвиль. Назовем ее так. Я думаю, гэта ў яго срака гарыць. Бля. Чакаў нас тут сядзеў, гад. Дарэчы, я не пэўнены, што косткі вось так могуць гарэць. Так, бачу аднаго зомбі, і мне здаецца, там дакладна мусяць быць яшчэ сноркі. Даволі небяспечны вораг. Ён праз вогнішча праходзіць, яму нават не балюча. А што такое? Мне уже стамины не хапае рухаться. О, якая трапность. Так, я пошел. Не могут олигарать? Ну так. Уявім, що гэта таксама нейкая аномалія. Калашнікаў гэта просто поўнае говно пасля нармальнай зброі. Так, і там яшчэ адзін быў, правильно? Ну супер. А чаму яны не покусалі вось гэтага хлопца? Ты куды пабег? Всё, на гэтую зброю, дарэчы, таксама амаль скончыліся набоі. Дарэчы, неяк так стреляю, что трапляю снорку посраться. Все? Готовы? Ну все, засталося 3 набоя. Где мой нож, крыласка? Ай-яй. Ай-яй. Бляха, не-не-не. Где я заховывался? Спадзяюся, что недавно. Бляха. Да як так сталося? З гори. Да боже. Я так само только что сгорел, с горы ты. Так, F5. Ну все, загиб.
До речі, яны ж даволі павольныя. Можна просто падбягаць іх і з ножа забіваць. Вось што я думаю. Так, а папярэднім разам у яго, дарэчы, былі набоі. Вось тут будзе 2 снорка, так? Іх, дарэчы, можна ваншотнуць. Вось гэта даволі хутка атрымалася забіць. Цяпер буду кожныя 5 хвілін націскаць на F5, каб нанова гэта ўсё не праходзіць. Так, это пашвара зараз выбежыць, пачакайце. Трэба нармальную зброю взяць. Бяжыць? Слушай, а можа гранату? Стоп, не, гранату достань, калі ласка. Не падыходзь. Не падыходзь, кажу. Ну, загінь. Якая она моцная. Дарэчы, вось, ну, зноў жа дзіўна, што няма апісання, як імя гэтай пачвары. Вось гэта, дарэчы, мне здаецца, мусіць быць. Я не ведаю, чаму гэтай лакалізацыі няма. У Аркс Фаталісе? А што гэта... А што такое Аркс Фаталіс? Это гульня нейкая? Стоп. А, чакайце, нам куды? Адкуль я прыйшоў? Так, нам сюды? Правильно? Бляха, там нехто ідзе. Трэба не забываць, што тут лутацца нельга. Калі ворагі побач. Так і не кажыце, што тут яшчэ крывасмок недзе побач. А, нет, стоп, это отсюда прибегла гэтая пашвара. Все, это выйсце. Правильно? Так, все. Выходим. Все, спадзяюся, больше нікога не будзе. Хлопці зачищають територію. Чудово мічений. Випромінювання Все, побігли. Ти живий. Ми викликали військові вертольоти, щоб вони зачистили територію від зомбі. Тому туди поки не потикайся, бо потрапиш під обстріл. Ні, я не пойду туди. Я дома. Як будеш поруч із нашим бункером, зазирни. Рольовка от Аркейна от 2002-го? Аркс Фаталіс. Окей. Не ведаю такой, до речі. Все, мы пройшли гэты момент. Сюда захаваемся перед самым бункером. Так, мне здаецца, яму можна здаць вось гэтую броньку прывіда. Так, ён же нам квест на гэта даваў, правильно? Вашаць цудоўна папрацаваў, значаны. Вымкненне эмісіі дазваляе падрыхтаваць наступныя экспедыцыі, даследаваць раней недаступныя тэрыторыі. Яшчэ, з вашэцім будзе найлагоднейшая палітыка цэнаў. Гэта добра, дзякую. Што да задання?
О, так, яны забиралі гарнітур, но ўзамен далі гарнітур ССП-99М. Чакайце, а што гэта такое? А як выйсці з дыялога? Так, вось гэта нейкі добры гарнітур, правильно? Так, гэта, дарэчы, нашмат лепей, чым тое, што у нас было. І нармальная ахова ад куляў. І ад анамалій. Ну, так кайф. Давайте тады скінем вось гэта. Гэтае нам дакладна не патрэбна цяпер. Блях, я рухацца не магу. Так, што можна хуценька скінуць? Давайте набоі. Так, ты забірай, калі ласка, вось гэты гарнітур. І вось гэта. Даволі шмат каштуе. Так, АКМ... Чакай, трэба разладавацца. Што яму можна скінуць? Я вось гэты артефакт насамрэч яму бы скінуў. Я не буду ім карыстацца дакладна. Гарнітур касманаўта. Стоп, а што такое? А чаму я распрануўся? Стоп, а які я толькі што прадаў яму гарнітур? Блядь. Блях, я ўсё наблытаў, я яму нармальны гарнітур прадаў. Пачакайце. Дзе я захоўваўся? Бля. Ну гэта тут як быццам бы. Ладно, пачакайце. Я лухту. Я лухту зрабіў. Давайте наново. Ладно, добра, не надта далёка. Не праблема. Давайте так, гэта хуценька скінем. Гэта забярэм, вось гэта забярэм. Так. Гэта разладуем. Во. Цяпер захоўваемся, здаём яму квест. Здаём таксама прывідаў гарнітур. Скідваем вось гэты. Вось гэта. Вось гэта, вось гэта. Гандляваць. І даваць вось што. Всё добра. Все вырашылі сітуацыю. Давайте глядзець, што тут такое. Ось гэта тое, што ён падагнаў. Вельмі добры гарнітур. Я думаў, што сіва адзін з самых лепшых. Ахова ад куляў. 40. Тут... Не, гэта поўнае гавно ў параўнанні з гэтым. Давайте пакуль тогда і ў гэтым хадзіць. Ну гэта кайф. Гэта супер гарнітур. Ты забірай вось гэтае гавно. Вось гэта, колек, вось гэта забірай, калі ласка. Я б насамрэч сіву ўзяў, я насколькі памятаю, сіва крутая. І яна, можа, дарэчы, нядрэнна выглядае. Ну, прынамсі, будзе па-моднаму. Давайте набоі пакупаць, яны нам спатрэбяцца. Грошай у нас хапае, насамрэч. Вось гэтую плеўку забяры, калі ласка. Аптэшак мне столькі не патрэбна. Я думаю, можна вось так нават. Вось гэта рыбка, это дэбільны вельмі артефакт. Яго таксама можаш забіраць. Вось гэтай кроплі і агняная галка.
Гэта ўсё поўная лухта. Зараз хуценька распрададзімся. Паскідваем гэта ўсё. Так. Лушчак. Вось быццам бы добры артефакт, але крывацёк мяне не надта насамрэч хвалюе, калі маеш вось гэты артефакт мясны скрыль, бо тут здароўе хутчэй аднаўляецца, чым яно памяншаецца ад крывацёка. Ну я б насамрэч яго таксама скінуў. Давайте думаць, браць сіву ці не браць. Паглядзім, колькі нам усяго несці разам з сабою. Вось гэта па квесту трэба будзе здаць. Биг Бен. Мы его скінем у нашу скрыню там у карчме. Я ім карыстацца дакладна не буду, але няхай ляжыць. Так. Не, ведаць, я, пэўна, не буду браць гэтую сіву. Все, пойдзем так. Мы ж усё зрабілі тое, што трэба было, правильно? Мне чамусьці дагэтуль адзначаецца квест зайсці ў лабараторыю. Я ж яго ўжо выканаў, правильно? Принести документы качмару, ўсё. Ну гэта, пэўна, баг проста нейкі. Все, ведаеце што? Ідзем назад. Як закрыць гэтую лухту? Так, все, да пабачэння. З табой можна паразмаўляць яшчэ? Я тут працую, ну бывай. І табе дакладна таксама больш нічога не патрэбна, правильно? А сноркаву нагу у нас няма яе. Таму прынесці яму няма чаго. Чакайце. Так, я згодны. Калі я правильно зразумеў твой рэбус, я згодны. Так, гэтае заданне мяне не цікавіць. Все, бывай. Все, бывайце, хлопцы. Спадзяюся, вам тут не будзе сумна ўдваіх. А я пайшоў. Все, цікаем адсюль, мы сюды больш не вернемся. Вяртаемся ў карчму нарэшце. Як мага хутчэй. Знішчыць нейкую зграю. Не хачу. Не падыходзьце, все. Не хачу марнаваць патроны. Чакайце, як тут... Дзе болт, дарэчы? Дзе болт? Як дастаць болт? Неяк тут спякотна. Зато, як я казаў раней, прынамсі гэтыя анамаліі подсвечивает территорию. Хоть не ходишь у темры. Звычайно столько артефактов валяется. А цяпер ніводного, бо я, відаць, іх усе сабраў, пакуль ішоў на янтар. Что такое, там некая собака? Не, это просто огонь у когось со сраки ідзе. Так, серада, жаба. Не, вось гэты рэбус я не зразумеў.
Серада, ну, типу, серада, жаби, серада, гэта ж класіка. Так, бачу некага ворага на мапе. Пачакайце, а тут ёсць, дарэчы? І ці тут схованкаў розных. Я не ведаю, можна, дарэчы, паспрабаваць іх падлутаць усе. Я чую, што нехта размаўляе. Давайте вымкнем ліхтары, каб нас не заўважылі. Ты мяне бачыш, а я цябе не бачу. Дзе вы? Яны хутчэй за ўсё тут сядзяць, на будоўлі гэтай. Ой, бляха, толькі не падыходзьце да мяне. З'есці лепей хлопцаў гэтых. Слухайце, не, я без ліхтарыка нічога не бачу. Ну яны як быццам бы мяне не кусаюць? Можа яны за мяне? Так, вось адкуль ён. Бляха, я яго не бачу. Яны, дарэчы, нашмат хутчэй гінуць у параўнанні з зомбі. Да дзе? Бляха, я ведаю, ён ззаду быў. А, вось ты дзе. Хлопцы, вас некалькі, а я адзін. Так, чакайце. Я толькі што ўзгадаў, што у меня ёсць хуткія клавішы. Дарэчы, цікава, чаму яны не адзначаюцца на мапе? Ай-яй. Ну вось гэта, ну як зразумець, колькі іх тут, калі іх на мапе няма? Бляха, навуковую аптэчку выкарыстаў замест звычайнай. Я не буду уже разладоўваць вось гэты ўсё. Ашмурэнна. Я хотел сказать, я не буду разладовывать всю эту зброю, бо мне крышечку лянотно. Есть что-нибудь? Нема. Я, може, когось отсюль зауважу і заб'ю. Пакуль што толькі чую, як сабакі брэшуць. Хлопцаў больш не чутно. Бляха, я спадзяваўся да апошняга, што яны ўсё ж не будуць мяне чапаць. Так, давайте шукаць схоў. Адзін, пэўна, тут. Так. Во. Адзін, магчыма, зверху. Недзе тут мусіць быць, але я не бачу. А, вось бачу. Вы куды бяжыце? Мо мапа паламалася? Так, можа і так. Звычайна F5, F9 вырашае любыя праблемы ў гэтай гульні. Што за гук?
Гэта быў нібыта не пёс, а нехта іншы. Божухна. Яна просто брэшет так гучна і... Карацей, непрыемная. Стоп, гэта не тут? А дзе гэта? Это звонку? Стоп, а як сюды трапіць? А, божухна. Я ўваход не знайшоў. Так, ну аптечки это заўсёды добра, насамрэч. У хату мы вось гэтую, у якой шмат артефактаў, мы таксама зойдзем. Божухну. Ну все, харе, успокойтесь. Магчыма, дарэчы, вось нам на гэта накінулі квест, вось іх забіць. Калі мы толькі ўвайшлі на гэтую лакацыю. Так, гэта забагованы схоў. От, нейкія новыя артефакты, дарэчы. Чакайце, а яшчэ ёсць? Так, бачу нейкі артефакт. Это, відаць, склісці, неяк так ён называецца. А як я так узяць, каб не загінуць-то? Ау. А не, дарэчы, не надта балюча. Калі ты ў добрым гарнітуры. А што, дарэчы, па гарнітуру? Бляха, зноў уже нейкі амаль разбіты. Колькі сабак засталося? Ай-яй. Не псуй мой гарнітур, калі ласка. Слухайте, давайте поглядим, может тут нейкія цікавыя артефакты ёсць. Але неяк так быццам бы нічога не бачу. Так, яшчэ адзін схоў у гэтым доме. Мы ў яго зойдзем абавязкова. Так, бачу бандытаў, дарэчы. Хлопцы, у вас не было ніякіх шансаў. Не, стоп, бачу артефакт. І нейкі добры, мне здаецца. Не такі ўжо добры, насамрэч, артефакт. Можа, яго можна неяк прыкаціць да сябе? Ведаеце, што? Так, стоп, як тут зноў жа дастаць гранату? А, у меня няма ніводнай. Чакайце, просто каб зразумець, што гэта ўвогуле? Бляха, я не паспеваю. Давайте яшчэ раз. Я просто хочу паглядзець, можа гэта што-небудзь карыснае.
Бляха, я не поспеваю аптечку прожать на вот. Да божухна. А як так зрабіць, так каб паспець? Да бляха. Так, давайте яшчэ пару траек. Так, где, бляха? Живи, калі ласка. Так, што я ўзяў? Месячнае святло. Яно дае вельмі шмат трываласці. Яго можна павесіць замест вось гэтых бліскаўкаў. Ведаеце, няхай так. Яно можа, насамрэч, яно і было таго вартае. Правда, страцілі некалькі аптэчак на гэта. Стоп, гэта яшчэ адзін такі? Ну, ўсё, супер. У нас цяпер вельмі шмат трываласці, дарэчы. Адкуль? Бляха. Так, я там яшчэ адзін бачу, бегае. Але гэта сталкер, звычайна. Ці можа хтосьці здоўга. Ладно, ведаеш, насамрэч хлопцы там самі разбяруцца. Хто б там ні быў. У мяне крыху іншая справа. Давайте паспрабуем трапіць у гэты дом. Вось у гэта. Я, правда, і не зусім памятаю, як тут залазіць. Да бляха, да божух. Мне яшчэ і стаміны не хапае. А, ну, відаць, вось неяк так трэба залазіць. Так, я ж правильно памятаю? Давайте захаваемся тут на усялякі выпадак. Так, это та самая яма, з якой вылезці, дарэчы, нельга. Трэба вельмі асцярожна. Каб не зваліцца ў яе. Так, вот тут даволі радыеактыўна, але у нас ёсць два артефакты, якія пазбаўляюць радыяцыі. Таму я думаю, мы не загінем. Так, дзе схованка? Добра, дарэчы, што я не стаў купляць вось гэтую сіву. Мы просто ў схованцы знайшлі. Дайце глядзець, што можна з'есці ці штосьці такое. Дайце выкідваць вось гэтыя набоі. І у нас усё адно зашмат вагі. А, божухна, я какую-то лухту выпадкова падабраў. Стоп, а як выйсці адсюль? Знайшлі ў туалеце крышачку бінтоў. Пашанцавала? Ну,
Я, до речі, ну, мені здавалося, тут просто некий звичайний артефакт. Ну, ці нешта більш-менш незвичайний артефакт. Але капсіва тут була, я такое навіть не пам'ятав. А, боже, ну ось я знайшов істину нарешті. Так, стоп. А можна, коли ласка, ніяк? Пробачте. Так, а як тут присісти? О, не-не-не-не-не-не, только не ты, боже мой. Добре, что не умеет соскокивать. З гэтага наступу. Все, мы залутали все сховы. Давайте заховаемся. Я мяркую, что можно зараз вяртацца. У карчму. Так? Пойдем. Все, тишиня. Так, 3 чалавекі на радары, але гэта, відаць, бандиты. Бляха. Што яшчэ такое скарыстаць? Хочацца просто падабраць усе гэтыя артефакты. Не, я туда не полезу. У меня просто уже переузваженность, я не выйду оттуда. В натуре наших валять! Ты кто? Это бандит. Темно так, ничего не бачно, блин. А, там долговцы. Видать, с бандитами змагаються. Бля, ну у меня уже не хапае месца, каб узяць яшчэ артефакт. А тут некий хлопец загинул. Отходную не заказывали? Что такое? Опусти оружие. Да не буду. Парень, оружие спрячь. Не буду. Убрать оружие. Опусти оружие. Отшапитесь. Парень, оружие спрячь. Калі вам Опусти патрэбна, оружие. вы і самі гэта рабіце. Я там тых трупаў не залутаў, я не мяркую, там наўрад ці іх будзе нешта карыснае. О божахны. Яшчэ бяжу. Не-не-не-не. Я не чакаў іх тут заўважыць, насамрэч. Я спадзяваўся, што... Гэта прыгожа было. Я спадзяваўся, што доўгацы самі тут усіх забілі, але яны нейкай лухтой займаюцца. Сталкер. Дайте поядим крыху. А ты чаго такі? Зброя до дідька, хлопче, зрозумів? Ладно, з тобою я порозмовляю. Потім! Ладно, сапраўды, давай потім. Ствол униз. Ты хто такі? А, так ты просто нейкі адзінец. Будзе мне тут ствол униз. Иди ў сраку. Опусти ствол. Все, дайшлі нарэшце. Так, у нас кривачок. Для виконання небезпечних, але добре оплачуваних завдань. Зацікавлені, підходьте до бару.
Так, бачу нейкі схоў яшчэ, але я не данесу яго просто. Пойдзем да карчмара. Паразмаўляем з ім, магчыма, здадзім. Прададзім што-небудзь. І я мяркую, нам зараз, дарэчы, дазволяць працаваць з доўгам. Стаць гарбуз. Дарэчы, хлопцы так і не вынеслі адсюль, так і валяюцца тут. Дайце, можа, прыбярэм яго куды-небудзь. А, не, стоп. Давайте, там был ляжак нейкі. Дайце пакладзем яго тут. Можа, ён насамрэч не мёртвы, а просто так адпачывае. Все. Давайте, дарэчы, да Арні зойдзем, бо мне здаецца, я папярэднім разам... Ага, я... Карацей, я пасля бою апошняга на арэне не паразмаўляў з ім, не забраў сваю награду. Все, бывай. Проходь, не затримуйся. Да, добре. Так, тут заховаємося. Ну що, Міша? Розмовляємо. Документи з X16. З тобою? Так, ну що, значно, ти маєш документи з X16? Так, восени. Ну, значно, засталося тільки з випальником розібратися і на поўнач відкрити проход. Ти готові пойти просто зараз? Дайте, не, покуль не готовы. Вот флешка з інформацією, що мені дав професор Круглов. Так, за флешку дали 5000. А, малайчына, я думаю, Дог будзе удзячны за гэтай звесткі, прымае нагароду. Я шукаю працу. Мясны скрыль у меня, дарэчы, быў адзін. Давайте возьмем. Ён, правда, нічога карыснага, но ўзамен не даў. Дайте паспрабую зараз разобрацца, што... Не ведаеце, што, відаць, мне трэба пагадзіцца спачатку. Так, стоп, дзе гэты хлопец? Да ты страціў зброю? Здароў, што чуваць, знайшоў? Знайшоў, бяры сваю рушніцу. Што, рушніцу знайшоў? Ого, браціку, родненькі, я просто не маю словаў. Дзякую, каб мяне ліха. Як жа ты мяне ўратаваў, дарагі мой чалавеча? На, вазьмі гэтую сціплую нагароду, гэта ўсё, што я маю. Выбач, што небагата, але я ніколі не забуду, каб я сонца не бачу, як ты мне памог. Спадзяюся, аднойчы я таксама змагу памагчы табе. Дзякую. Слухай, а я табе нешта раскажу. Поруч з месцам, дзе ты маю рушніцу дастаў, ёсць дзіўная хата. Я там быў, дарэчы. Калі ён пра яе кажа, то я там быў. Хто ведае, што там у ёй, але цераз шчэліну в окнах я пабачыў мноства анамалію. Мой артефакт ее, але вось як туды пралезці, я не даўмеўся. Я там быў, я ведаю пра што. Так, знішчыць крывасмока. Не ведаеце, не хачу знішчаць крывасмока. Прынамсі, не пакуль што. Так, гэтае заданне мяне цікавіць, бывай. Так, што мы можам скінуць і ўзяць? Дайце сіву пакуль скінем. Усе вось гэтыя 9.39 мы пакуль пакінем у сваёй скрыне. Разам з гэтым дэсерт-іглам. Так, забагованы батон тут. Вось гэты цэлік
На мне спотребіцца, я яго, дарэчы, просто прадам. Відвали і без І тебе. зброю вось гэтую таксама. Не вчаться нічому деякі. Ти І вчися. коли все це закінчиться? Життя не варто вчитися. Слухайте, да я баканамі гэтымі я карыстацца не буду ўжо, все. Ні про що думати не хочу. Так само больше не патрэбна. Таких, як ви, всегда є щось інтересне. Дайте просто гэта прададзім бармену. Так, забірай, каля ласка, вось гэтую зброю. І вось гэтую, і вось гэтыя цэлікі, і вось гэтыя нікому не патрэбныя артефакты, всялякія бліскаўкі. І плеўку таксама. Так, медуза гэта некая дурасць. Каменная кветка. Не, я не буду ёй карыстацца. І ёсць яшчэ адзін мясны скрыль. Не ведаю, зараз падумаем. Можа, я сабе пакіну. Так, гэта забірай. О, у нас гэтая зброя ўся разбітая. А новая каштуе 70 тысяч. Не, я на такое не могу пагадзіцца. Экзоскелет каштуе 200 ажно. Я пакуль што ў нашай броне пахажу, няхай яшчэ больш разаб'юць. А, вось гэты патрон, дарэчы, набоі забірай. Всё? Як справи? Інформація може тобі пригодитися. Ну, як быццам бы ўсё. Для таких, як ви, всегда є щось інтересне. Так. Давайте один мясны скрыль мы тут пакінем. Ах, Сталкер, паскудна ход. моя інформація може тобі пригодитись. Так, мы захаваліся. Слухайте, ведаеце што? Відвали і без тебе точно. Пачакайце пару хвіліначак. Підходьте, Я зараз прыйду. Пачакайце крышачку. Я зараз хуценька.
Так, я тут. Все, я вернулся. Що ти? Для таких, як ви, завжди є щось інтересне. Так, що ми робили? Одні як розбійничали, так і розбійничали. Інші чи нас від зони стріляють. Так, у меня есть на екрані ці як? Вояки теж якісь. Все есть, добре. Сталкер, моя інформація може тобі пригодитися. Я думав, що нам дозволять нарешті робити квести довго. Але нешта я поки що не бачу такої можливості. І жодної пики на обрії. Відвали. Слушай, давайте продадим это Биг Бен, я не буду им користатися, я вот что подумал. Завжди є щось інтересне. Иди сюда, кошмар. Ну, подойди. Здорово, Мічено. Здорово, здорово. Так, забирай вот это. Вот это забирай. Все. Мені здається, я більш-менш подрихтований. Давайте, певно, все ж. Як воно? Ну, знаєш, не зосталося тільки з випальником розібратися і на повністю відкрити проход. Всі готові пойти просто зараз? Готові. Отже, Мічений, захисний прототип у тебе є, щоб від випалювача прикритися. Координати бункера я знаю. Не забувай тільки, що прототип не зможе нескінченно захищати тебе від випромінювання. Ти маєш якомога швидше пробитися до того бункера під антенами і вимкнути випалювач. Що буде далі, я не знаю, але відчуваю, воно того варте. Точно знаю лише одне. Дорогу до центру зони буде відкрито. Так, ось же, значить, ти маєш аховний прототип, кап від випальника застерегчися, а я маю координати бункера. Не забудь, що прототип не зможе бесконце тебе аховувати. Ти мусиш як мага хутчэй прабіцца до таго бункеру під антенамі і вимкнуць випальник. Што будзе далей, я не ведаю, але адчуваю, варта гэта зрабіць. Ведаю толькі адно, дарога до центру зони будзе адкрыта. Цямна. Значить, ось що потрібно зробити. Треба пробитися до бункера під антенами і відключити. Я вже зрозумів, ти гэта і казав. Візьмешся? Так, бяруся. Так, іще, вось, нарэшце. Генерал Догу шукае ахвотніка, каб для ейнага... Божухна. Бля. Што з мовою? Так, іще. Генерал Догу шукае ахвотніка для нейкага задання на вясковых складах. Калі цікава, то можаш зайсці да яго. Я адзначу яго на мапе. А захоўваю, дамоўлюся, яны цябе пусцяць. Бывай. Ледь языком варушу. Стоп, прачакайце. Дзе мой мясны скрыль? Пачакайце. Так у меня, я бачу, у меня зусім адваліліся ўсе алерты. Уже просто ледь працуюць. Якуткі, здароўкі. Здароўкі. І давно ти там стоїш? Що за дурні жарти, дружа? Дякую вялікі за рейд. Вітаночки. Слухайте, бяжым дадоўгу. Давайте з імі паразмаўляем. Вітаночки, вітаночки. Что вы там рабілі? Стоять! Чужикам на территорию вход закрыт. Чым сёння займаліся? Стой, на базу доўгу табе дарогі няма, чужым там няма чаго рабіць. Кашмар сказаў, што у вашага кіраўніцтва можа быць нейкае заданне для мяне. Так, ён паведаміў пра цябе, але спярша ты маеш пачуць нашы правілы. Яны простыя. Страляць на тэрыторыі нельга. За 2 парушэнні варта страляць імі ў цябе. Нават як уцячэш, то сюды больш не трапіш. Варта прапільнуе. А як будзеш спакойны, то і праблемаў не мяцімеш. Цямна? Бывай. А што пісалі? Што, дарэчы, пісалі? Я гульня ўвогуле. Ну я праходзіў раней уже, мне здаецца, нават разы 2. Я даволі добра памятаю. Таму даволі хутка праходзіцца. Я спадзяюся, што вось сёння крышачку яшчэ пастрымем і застанецца літаральна адзін стрым па ёй. Там уже просто трэба будзе да выпальніка мазгоў прайсці у гэту лабараторыю апошнюю. Там усё, што трэба зрабіць, і потым накіравацца да Прыпяці.
Так, што я хацеў зрабіць? Я хацеў паглядзець, ёсць тут схоўні эти, які я не лутануў. Не було кращої мелодії. Усе, зав'язуй. І я, і друзяки мої. Роман пра вампіраў? Нішто сабе. Гэта працяг чагосьці таго, што ты раней пісалі, ці як? Ці гэта нешта зусім новае? Это ж что такое, что только что было? Это як я так пробег? Бляха, яшчэ один гарнитур знайшлі. Гэта старае, ага, я зразумеў. Так, пойдзем. Блин, мне дзіўна, што я спадзяваўся, што мне за гэты час крыху больш схованак накіне. О, гэта, дарэчы, арэна, як яна выглядае. Якщо ви шукаєте місце, де Ніколі не звертав уваги на гэты факт. та щось кинути на зуба, місце, де вдасться як слід випити та побалакати, Увогуле, гэта экранізацыя гульні настольная. як заробити трохи грошей, А якой менавіта? Я не той, каб быў надта, ну, адмыслоўцам у настолках. Але, можа, прынамсі чуў назву. З іншага боку, пра вампіраў. Я ведаю толькі гульні пра вампіраў. Ну, у сэнсе камп'ютарныя. Настолак не ведаю. Давайте з гэтым хлопцам пазнаёмся, які тут стаіць, гандляр, доўгу. А, ну The Vampire Masquerade, ну. Пачакай, а, типу, Bloodlines The Masquerade, ён, типу, быў зроблены часткова па нейкай настолкі, ці наадварот? Ці настолка была зроблена па гульні камп'ютарнай? Не ведаеш, дарэчы? Так, я шукаю працу. Ці маеш што? Знішчыць вольніка. Я просто боюся, што мне зараз накіруюць кудысьці, напрыклад. Калі гэта на складах, то добра. Калі ён нам спатрэбіцца на сметнік ісці, то я не хачу браць гэтае заданне. Пачакайце, давайте захаваемся, возьмем. Слухай, мы маем мапы Прыпяці, несучасныя старыя вайсковыя. Іх зрабілі яшчэ ў пачатку 90-х гадоў. Найгалоўнейшае ў іх тое, што ўсе вайсковыя аб'екты пазначаныя падземныя склады і сховы. Цяпер ад гэтага мала карысці, але як мы раптам знойдзем дарогу на Прыпяць, то ў гэтай звесткі будуць на вагу золата. А прычым тут знішчыць вольніка? Але праблема тым, што адзін наш афіцэр перабег у волю. Знаючы гэту інфармацыю, трэба яго страціць, пакуль ён не выдаў таямніцы. Я бяруся. Я мяркую, я змагу гэта зрабіць. Я бяруся. Ага, спачатку была настолка. Ну, цікава, я, дарэчы, не ведаў. Даволі вялікі свет цемры. Окей. Ну, я памятаю, што ў самім Bloodlines там же было шмат вось гэтых расаў розных. А, ну тут ты маеш на увазе тут увогуле нейкі ваўкалакі, дэманы, чараўнікі. Ну, у самым Bloodlines, мне здаецца, такого не было, ну, прынамсі, у гульні камп'ютарнай. Я так разумею, вот гэта ўсё было толькі ў настолцы, відаць. Ага, окей, я зразумеў. Ну, цікавая інфармацыя. Так, заданне мы ўзялі. Давайте з ім пагандлюем, скінем яму вось гэтую гарнітур эколага, які мы ўзялі толькі што. Так. Всё. Пойдзем паразмаўляем з галоўным. Боже. Зачем пришел? Да я уже ухожу. Я до галоўнага іду. Некі хлопцы маўклівыя.
Так, адпачываюць. Здравствуй, брат. Говори, зачем пришел. Давай з табою паразмаўляем цяпер. Так, слухаю. Кашмар сказаў, што вы маеце некае заданне на вайсковых складах. Хачу папрасіць пра адну справу, асабіста для мяне, разумееш? У нас ідуць баі за тэрыторыю з групаю воля, але нам не стае мацнейшая зброя. У волі ёй колькі цудоўных гранатнікаў, бульдог 6. Як бы ты змог пранікнуць да іх і скрасці хаця б адзін такі гранатнік, то я б цябе шчодра нагародзіў. Ты зможаш лёгка ўбіцца ў ласку волі і займець бульдог 6, бо ты не ў нашай групе. Слухаю. Я дашлі табе лакацыю базы волі, там мусіш знайсці нейкага кухара, удзельніка гэтай групы. Ён ведае, дзе хаваюць бульдог 6. Ён шкляному богу кланяецца, а тому вазьмы болі гарэлкі, паспрабуй яго паіць. То, што ці бярэшся? Так, я бяруся. Добра, я скраду бульдог 6 у волі. Карацей, мы паспрабуем вот што зрабіць. Мы зробім сабе добрыя адносіны адначасова і з доўгам, і з волею. Тут ёсць такая магчымасць, я, карацей, ёй скарыстаюся. Яшчэ палкоўнік Чэрап з сваімі хлапцамі не выканаў загаду і самавольна выправіліся штурмаваць базу волі. Самагубцы. То хай паквітаюцца за ўчынкі. Чэрапу даўно варта даць навуку. Не ўмыкайся ў іхнюю ўласную вайну. Паспрабуй убіць у ласку волі і здабуць мне бульдог 6. Астатнія з боку прыпёку. Добра, добра. Чё стоишь? Выкладывай, зачем пришел. Все, я ўжо ухаджу. Пойдзем тады вяртаемся на склады. Ну як вяртаемся? Ну просто мы там уже былі аднойчы, але так. Зайшлі зусім ненадоўга. Так, мне накінулі нейкі квест на складах, правильно? Так, гэта пра кухара. І мне вольніка папрасілі нейкага забіць яшчэ таксама. Дзе гэтае заданне? Ці яго не... вось яно, так? Это, мне здаецца, недзе на ўваходзе стаіць. Гэта будзе, можа, крышачку складана, але мы паспрабуем. Так, пачакайце. Пойдзем, карацей, нарэшце на склады. Пазнаёмімся бліжэй з самою воляю. І будзем... Стоп, я гарэлку не купіў, так? Мне ж патрэбіцца гарэлка, так? Каб такого кухара паіць. Хлопцы, есть у кого-нибудь гарэлка? Так, давай гарэлку. Хлопша, у тебе ёсць? Не, ён грае на гітары, ён... Размаўляць не хоча. Я не ведаю, колькі менавіта патрэбна бутэлек. Ну, возьмем, можа, штук 5, ну, усялякі выпадак. Ці не, стоп, 5 гэта нереалістычна. З вами паразмаўляць можна? Некі яны забагаваныя крыху. Так, куды без гарэлкі, ну. Дайце просто на усялякі выпадак возьмем яшчэ одну бутэлечку. Я просто не ведаю, колькі там патрэбна менавіта. Проходь, не затримуйся. Хаця, магчыма, там... Як справи? То зліва, то справа, а? Вось, давайте яшчэ одну возьмем. Я хотел сказать, хотя, машина там у самого кухара есть запасы некие, из якіх можно скрасти. Проходь, не затримуйся. Але уже ладно. Ну, коли что, тогда сами выпьем. Больше что, я думаю. Дзіцень смяецца. Там, видать, вельмі смешный анекдот был.
Слухайте, як кайфово з гэтымі двумя артефактамі, які трываласць павялічваюць, можна просто бясконца лётаць. Просто бясконцы бег атрымоўваецца. Седзем. Так, як нам сказаў вось гэты галоўны з доўгу, вось гэтымі прыдуркамі з чэрапам ягоную кампанію тусіць не трэба, карацей. І ён нават не супраць, калі мы іх нават пазабіваем. Яны, наколькі памятаю, доўг не будзе агрыцца на гэта. Гэта не сапсуе адносіны ніяк. Давайте, можа, адразу з імі пагаварым. Я нам прапаную туды пайсці, ну, карацей, з імі штурмаваць, а мы замест гэтага здадзім іх волі і пазабіваем іх усіх. Ты галоўны. Вітаю, браці, я з доўгу. Мы заданне спраўляем тут. Ці хочаш далучыцца? Ну, не проці. Цудоўна, тут на гары галоўны рассаднік генных паскуднікаў вольных. І мы з хлапцамі збіраемся, як яго добра тузануць. Хіба маем невялікую праблему. У войсці там толькі адно, яго пільна ахоўваюць. Мы думалі, былі мур прабіць, але стралец на вежы муляе. Не хачу хлапцоў пад кулі выпраўляць, а ты зможаш падысці блізка. Ён адразу, пэўна, не страліцімі. Страціш яго, нагародзім. А яшчэ возьмеш з базы рыштунак, які, хоця, як у нас усё ўдасца. Ну, добра. Гэта ўсё, што табе трэ толькі страціць стральца на вежы пры муры. Ну, дык што? Добра, я паспрабую. Бывай. Ён уже быццам бы страляе. Что, почекайте, это нормально? Так мусит быть? Эй, сталкер, есть работа для хорошего стрелка. Подходи, если интересно. Или вали. Эй, сталкер, есть работа для хорошего стрелка. Подходи. И он же не... Будь осторожен, а то еще по башке пулей схлопочешь. О, не, стоп, пачакайце, я заруініў нешта. Яны цяпер варожа да мяне ставяцца. Балях. Я думаў, тут трэба спачатку паразмаўляць з доўгам, каб потым іх была магчымасць здаць іх. Ну, кстати, з шэрапам гэтым. Тут, відаць, зусім нельга пагадзіцца на ягоную прапанову. Яны просто адразу варожа сталі да мяне ставіцца. Так, не маю жадання, бывай. Я тут бачу нейкі схоў. Давайте спачатку возьмем схоў. Дзякуй, куткі, дзякуй за рэйд. Дзякуй, што завіталі. Адпачывайце, адпачывайце. Так, дзе схоў? Так, давайте прачытаем, што напісана, дарэчы, на мапе, дзе схоў там мусіць быць. Блях, я так стаў, што нават прачытаць не магу. Чакайце, трэба адысці ў бок. У цяжкавіку схаваў... Так, а дзе менавіта ў цяжкавіку? А, у ББХі нейкі? А што гэта такое? Я не настолькі добра ведаю вось гэтай часткі машыны. Што чым з'яўляецца? Не разумею. Унутры ў салоне недзе? Ды дзе ён што схаваў? Я не бачу.
Так, некий дикий схол. Не могу зрозуміти. А, все, нарешті. А як тут так? Ну, набої. Ну, добре, возьмем. Лепить, чим нічого. Стоп, а чому? Ён заўсёды на нас вороже ставіць? Червоная кропка, я не зразумеў. Окей, карацей, калі я вось сюды падыходжу, ён тыпу гатовы ў нас страляць. Ну, схавалі так, што не знойдзеш. Ну, з іншага боку, гэта ж схоў, правильно? Ён мусіць быць такім складаным. Слухайце, гэта вось гэтага хлопца трэба забіць? Даніла памяркоўны. А чалом бадзяжніку прыйшоў да нас у гасціўную? Ну, нібыта. Хочаш далучыцца ці іншае? Іншае я з важным. Далучайся лепей, у нас тут забаўна. Ну, я падумаю. Слухайте, я не буду пытаць его наконт кухара, ну, бо гэта падазрона, чаму я раптам прыходжу адразу да кухара. Мы его самі зараз знойдзем. Підходь, поговоримо. Підходь, поговоримо. З табою? А наконт чаго? Так, малыша, ты на базе волі, разняволься і будь як дома. Ну, цяміў. Але ў межах, як будзеш сваволіць, то не крыдуй потым. Быў тут вол адзін, даволі няўцямлівы. Так, я так разумею, нам дастаўка нейкая прыехала. Дык мы яго голага пусцілі мінамі пагуляцца. Я зразумеў. Так, пачакайце. Да нас ежа прыехала, я так разумею. Дык вось, дык мы яго голага пусцілі мінамі прагуляцца. Во скнара лаяўся, калі яму на галаву звалілася рука таго бендзюка. Трэба было бачыць, ага. Вось жа ты уцяміў. Да добра, уцяміў. Малайчына, вольны. Все, бывай. Давайте вот что подумаем. Это вось хлопец доўгу папрасіў, мне здаецца, забіць вось гэтага. Так? А як яго так забіць, каб ніхто не заўважыў? Тут можа ёсць нейкая бочка ці штосьці такое. Дайце пашукаем, можа бочка ёсць. Я просто падкачу зараз, стрэльну ў бочку і такім чынам заб'ю яго. Вось, дарэчы. Дайце паспрабуем. Я не хачу, бо яны ж на мяне зааграцца адразу. Я спадзяюся, дарэчы, памрэ толькі ён. Ну, хлопцы іншыя не памруць. Бляха. Так. Ну давай, закатвайся. Я спадзяюся, адной, дарэчы, хопіць. Да боже. Неяк складана. Мы яму, карці, падкацім зараз у самыя ногі. Хаця з іншага боку ён у экзашкелеце. Можа вытрымае, дарэчы. Можа дзве нават трэба падкатваць. Во, ось так. Так, давайте захаваемся.
Так, я сподіваюся, хлопці не будуть супраць. Бляха, ён жывы. Не атрымалася. Там уже некалькі трэба было бочак. Давайте яшчэ одну подкатим. Ну, я спадзяюся, яго паменшыла жыцця. Магчыма, гэта не самы сумленны спосаб прайсці гэты квест. Але з іншага боку, а чаму б не? Я спадзяюся, што другой прынамсі хопіць. Хаця ёсць таксама імаверна, што ён проста тыпу як, ну, тыпу як страціць прытомнасць. Будзе проста валяцца, ад болю корчыцца. І не памрэ нават. Магчыма, трэба было, дарэчы, адразу дзве прыкатваць і адначасова дзве ўзрываць. Бо, відаць, выбуха адной не хапае. Так? Зноў захоўваемся. Я разумею, што гэта было поўнае свінства. І загінуў, дарэчы, не толькі ён, але і іншыя хлопцы таксама. О, тут некая унікальная зброя. Пачакайце. Вось гэта СГ. На яе, дарэчы, сапраўды няма цэліка. Але гэта некая унікальная версія з цэлікам. Ну, слухайце, добра. Давайте тады вось гэтую зброю возьмем. Разладуем. Прабач, хлопче. Так. Ажно дзве такіх. Чакайце. Ну, слухайце, нішто сабе. Так, давайте паглядзім, ці ёсць абмежаванне па часе ў гэтым квесце. Як гэта паглядзець, дарэчы? Так, забіць вольніка. Засталося адзін дзень. Ну, давайте, час яшчэ ёсць. Можем тады з кухарам зараз паразмаўляць. І давайте даволі зойдзем, можа гандляру можна будзе скінуць вось гэтую зброю, якую мы толькі што падабралі. Табе чаго? Мне трэ верхавод волі. Маю надзвычай важную інфармацыю. Ці правда яна важна? Я напаткаў адзеў доўгу паблізу ад вашай базы. Авай, відаць, доўг зноўку намагаецца адгуляцца. Так, праходь, толькі зброю схавай. Тут не думай страляніну чыніць, бо капыты наложыш. Добра. Давай, адыходь. Давай пагандлюем. Чаго пан жадае? Нічога, проста аглядаюся. Лепей справу зрабі. Пагатоў маю нешта на ўвеце. Ці хацеў бы падзарабіць грошыкаў? Ну, хацеў бы заўсёды. Я магу табе даць крышталь, як зробіш штось. Крышталь гэта, дарэчы, артефакт, наколькі я памятаю. Сітуацыя непрыемная склалася. Апошнім часам з вёскі артефактаў не носяць, баяцца. Кажуць, крывасмокі там завяліся. А гэтымі днямі тут няма чаго паслаць. Ну, хоць доўг запрашай. Слухаю. Пара хлапцоў пайшла ў вёску і не вяртаецца. Астатнія тыры наўкол паселі. Калі крывасмокаў страціш, я табе крышталь дам. Згода? Згода. Згода. І давай забяры, калі ласка.
О, я толькі 5000. Не шмат, дарэчы. Хаця можа хопіць на... Слухайте, ведаеце, хопіць, нормально. Михай, здароўкі. Гарэлка? Ты пра што? Ты наконт чаго? Так, давайте вось гэта яму прададзім. Гэта пакуль сабе пакінем. Я хочу крышачку пахадзі вось з гэтай зброю пастраляць. А, пра крышталь. Так, маеш рацыю, маеш рацыю. Дарэчы, у нас гарэлкі сапраўды неяк зашмат. Хаця яна для квеста магчыма спатрэбіцца. Для квеста вось з гэтым. З кухарам, з якім надо будзе зараз паразмаўляць. Дайце пойдзем адразу з ім хуценька паразмаўляем. Там такі будзе дурны дыялог. Ён будзе такі п'яны. І будзе некую лухту вярсці. Здароўкі. Гэта ж ты кухар, правильно? Так, ну ты сядай, пасядзім. Добрый дзень. Ага, то бок. Ды не праблема. А ў чым жарт? О, мэне, здароў. Ну, вітаю. Ну, карацей, як і казаў, з ім, карацей, зараз будзе дыялог абсалютна ідыёцкі, максімальна. Даўнютка не бачыліся. Хіба мы знаёмыя? Айо, гы-гы. Па праўдзе кажуць, я цябе не пазнаю. Да нормально, нормально. Так, давайте яго па крысе, можа, напаиваць? Чаго пачаць? О, слухай, ці ведаеш, дзе тут можна рыштунку дастаць? Рыштунку — гэта, браце, шифры. Рыштунак, зброя, артефакты. Зброя, не... Мож мой, ці хочаш нож? Не, ага, артефакты. А на ліха, супакойся, сядай ты, пакурым, пагамонім пра артефакты. А дзе паблізу можна знайсці артефакты? Не праблема, артефактаў як шыльніку ў бары. Це, дарэчы, тут сапраўды, як я ўжо казаў, у гэтай часы гэтыя артефакты валяюцца літаральна паўсюль. Гэта не як у другой ці нават у трэцяй частцы, дзе ну там сапраўды трэба з гэтай машынкай для артефактаў хадзіць і збіраць іх, і гэта даволі складана. Тут яны проста праз кожныя 50 метраў валяюцца, і знайсці іх абсалютна не складана, часам яны ўвогуле там па некалькі штук ажно разам. Так, а што, гэта ўсё? Што адчуваць новага? Нічога, намагаюся выжыць вось і ўсё. Тут нібы вёска побач. Ну, што ну? Вёска. Вёска. Ёміна такая, згушчанка. Чаго ён вярзе? Як туды дайсці? Зара падумаю. Ну, слухай, ці трэ табе гэта? Супакойся, сядай, пасядзім, пакурым, га? Мне трэба ў вёску. Добра, во, зара пасядзім, пакурым, нармальна будзе, я цябе адвяду, не праблема. Да не турбуйся, просто скажы, як туды дайсці. Ага, ну ты заданне даеш. Зараз спакойна, зараз дойдзем. Толькі во пасядзім, і як? Блях, які складаны хлопец. А сам хто ты гэткі? Я? Пэўна, ты, не я. Ну ты даў, я фантастыш. Ну я ежу гатую. Во, кухар я, майстра ножа і закрасаў. Пятрушка там, кроп, зеляніна усякая, трава розная, хлеб таксам. Ну, цямна, я зразумеў. Гарэлка ёсць інвентары. Я просто... Можа, тут трэба спачатку з ім трохі паразмаўляць, каб стрыгерыць вось магчымасць, ну, скарыстацца гэтую гарэлкаю. Цямна, яшчэ кансервы бываюць, згушчанка, тушанка, быкі ў лёку, ага, я зразумеў. Хлеб, кетчуп, яйкі, булкі, хлеб, сыр, кабаса усялякая, звярына нежывая. Годзе, я зразумеў. Скажы хоць сваё імя. Слаўка маё імя. Ну што, за этыкетку? Не, за хвартух. Маю я хвартух белы, божухна, блях, якую лухту вярзе, просто жуда. А ты сядай, не стой, а то стралец з вежы як стрэліць, яны, знаеш, такія. Божухна. Што гэта за месца? Месца? Вот, да так што, на што табе... Нішто сабе месца, у межах аселісці.
ГГ. А ўсё ж. Ай, ну ты пытанні ставіш, добры чужынцы. А калі сур'ёзна? Да супакойся, Зара, ага, нармальнае месца. Ціхае, цуд, ага. А ты супакойся, ага, не спяшайся. Бляха. О, во, нарэшце. Мо хлопнем? Не пытанне, браце, налівай. Так, ну пійма. Ух, добра пайшла. Бяры пляшку, там яшчэ штось засталося. Ну шо, яшчэ чарачку? Эх, адзін смак. Шкада, пляшка ўжо пустая. Ці яшчэ ён? Ды ёсць яшчэ. Так, як тут яму яшчэ прапанаваў? Алё, чарку роўна трымай. А спрытна ты гэта, гоп. І новая пляшка, у цябе там склад ці што? Ты пі, у мяне давно практыкі не было. За перамогу. Эх, добра, сядзем. Так, за перамогу. Давай, яшчэ давай. Ці яшчэ ё? Зараз гляну. Ты лепей скажы што-небудзь наконт бульдога. Я чуў, у вас бульдог 6, ё. Мне б хоць вочкам глянуць, ці вельмі хочацца проста паглядзець. Чаго, ты гэта схадзі да халера, як там, забыўся. А што ты пытаўся? Ай, божахна, гартан. Тху, гранатнік бы мне глянуць. Я, відаць, ужо сам п'яны і некую лухту вярзу. Не, гэта нельга. Усё, што хочаш, дружа, а во гэта нельга. Не можна. Добра, я проста спытаўся. Гэта апошняе, а то не здолею болей. Карцей, пей яшчэ. Ага, ну ты што, ўсё высмактаў? Гык, гэта, браце, дашэнту, ё. Дык бульдог 6 ёсць? А, дык ён у вёсцы. У нас іх агулам 2 было, а тыя цыбулі прадзогалі. Няўжо? А ўжо і цыбулі? Так, всё, ён нарэшце даў наводку на бульдог. Давайте скончым гэты дыялог, бо я больш не магу з ім размаўляць, гэта было вельмі складана. Это просто жуданне, а не дыялог. Давайте пойдзем у тую вёску адразу. Заб'ем крывасмокаў, забярэм бульдог, потым пойдзем да... Ну, карацей, назад у карчму, здадзім квест на тое, што мы забілі вось гэтага хлопца. І ўсё. А куды нам ісці, дарэчы? Гэта дзе? Ага, я зразумеў. Чакайце. Так, бяжым. Так, бяжым. Так, это воўк? Усё тут ляжыць, так? Так, это воўк. Ляжыць, тут усё грэецца. Ай-яй-яй. Аномалія. Трэба быць асцярожным. Там хлопцы нешта спяваюць. Ці анекдоты расказваюць. Даць вось з гэтым хлопцам паразмаўляем. Я цябе сталкеру, як у гэта гіблае... А цябе сталкеру, як у гэта гіблае месца занесла. Валей хадала, давай, пакуль не позна. Мне скнара паслаў сюды, каб крывасмокаў страціць. Ну то іншая рэч. Нейкая ліха сядзіць тут. Парашка нашых дзецюкоў, як пайшла ўглыб, так і не вярнулася. А мы паміраць не маем хоці. Чакаем, пакуль тут мяркуем, што далей рабіць. У яго даволі добры гарнітур. Я не ведаю, чаго ён так баіцца туды заходзіць. Ці бачылі тут крывасмокаў? Не, нашы дзецюкі былі пайсці да старой воднай вежы. Відаць, там недзе і паляглі. Як і з кнарою ўжо дамовіўся, то схадзі туды і паглядзі. Адрес свой пакінь. Як што, ліст тваёй радзіне дашлём. Добрый вы бачу, што ж, пайду. Не хвалюйся, не трэба будзе нікому дасылаць лісты. Зараз усіх пазабіваем. Даволі проста.
Я упевнений. Ніяких складаностей. Біжить. Так, -1. Де він? Я чую, що нехто рикає, тільки де не можу зрозуміти. Бляха, треба їх забивати, каб яны хлопців гэтых не забили випадково. Ай-яй-яй. Я оттягнув увагу, бляха, ледь не загинув. Так, тут схов нейкі. А дзе менавіта? Так, знайшлі артефакт. Давайте заховаемся, каб нас не забили випадково. Доволі паспяхова атрымоўваецца. Я не ведаю, колькіх яшек тут засталося. Так, нехта рыкае ў вежы. Так? Ці што? Дзе ён? Памрыкалі ласка. Ай-яй-яй, бляха, загінем зараз. Видать, это было довольно близко до смерти. Давайте возьмем. А, это, до речі, ті самі хлопці, які загинули. Так, а мы все виконали, правильно? Так? Знішчыць крывасмокаў. Не, яшчэ один застаўся. Прынамсі один. Можа болей. Давайте поглядим, что на самой веже ёсць. О, артефакт. Ну, даволі добрая нейкая схованка. Я вось не разумею, колькі іх яшчэ і дзе яшчэ аднаго шукаць. Так, як тут присесці? Да божухна. Так, збіраем усё, што знаходзім. Так, мне здаецца, вось гэта крывасмок там бегае. Збірае на сябе анамаліі. Стоп, не магу зразумець, так а дзе яшчэ хто? Бо мне квест не залічваецца, як нібыта я яго выканаў. Давайте бульдог таксама возьмем, пакуль мы тут побач. Так, все, я рухацца не магу. Што? Давайте гарэлку піце. З'ядзім што-небудзь. І пойдзем. Так, можа гэта я дарма, дарэчы. Зараз будзе даволі складана змагацца з крывасмокамі у такім стане. Так, пачакайце. Все ж трэба спраўдзіць. Знішчыць крывасмокаў пакуль што засталося заданне.
Знішчыць вольніка. Дайце зразумеем просто, што тут засталося зрабіць. Дзе крывасмокі? О, чую. Дзе ён? Иди сюда. Не настолько близко. Все, найс. Вяртаемся до скнары. Давайте хлопцам гэтым скажам, что тыя два іх браткі загінулі. Але мы, прынамсі, забілі ўсіх крывасмокаў. Дароўкі. Ну як іх ці чуваць, што? Я іх страціў. Ого, ну ты дыхту. Ну то, дзядзьку, з цябе Магарыч як жывы застаўся. Дзякую. Все, да пабачэння. Вяртаемся, здаем квест. Пасля гэтага пойдзем да лакацыі з карчмою. Здадзім вось гэтыя два квесты доўгу. І возьмем яшчэ што-небудзь новае і будзем вяртацца на гэту лакацыю. Паспрабуем забіць вось тых хлопцаў, якія там на хутары сядзяць. Вось гэтых доўгаўцаў. І тым самым, карацей, у выніку, я так спадзяюся, што мы атрымаем добрую рэпутацыю адначасова і ў волі, і ў доўга. Бо, карацей, абіраць тут бок, альбо адних, альбо іншых, я не збіраюся. Гэта не моя справа. Так, давай. Ну як прайшло паляванне, страціў пашвараў. Ці было цяжка? Да нармальна. Цікава, шпрэць усякі смурод з цэнтру зоны, а скуль столькі бярэцца. Вось гэта табе за працу. Так, даў крышталь. Бывай. З галоўным мы пакуль размаўляць не будзем. Размаўляем з ім крыху пазней. Ну, сержант Гейзер, здоровки. А что такое Шустал? Что такое крэмбабуля, я, вядома, ведаю. Что такое Шустал? А параўналі ты маеш на увазе, ты, ну, типу, на смак? Это ты на сваім, на асабістым досведзе? Типу, як сябрамі папілі крыху? Коньяк. Ага, окей, дзякуй, буду ведаць. Ну, пэўна, так і ёсць. Быццам коньяк. Типу, карацей, нешта накшталт коньяку, я зразумеў. А, з братам сядзіш і франут. Добрая справа. Бляха, ты загаварыў пра крэмбамбулю, ажно выпіць захацелася. Не пі яго? У сэнсе Шустаў не пі? Не, ну можа крышачку пачаставацца калісьці. Пакаштаваць яго крыху. Паскудства яшчэ тое.
Так, дзе гэтыя прыдурачныя сядзяць? Ну добра. Я правда, я амаль упэўнены, што я забуду гэтую назву Шустаў. Ну прынамсі, калі на свае вочы пабачу, я магчыма пазнаю. В сэнсе адразу згадаю тое, што вы казалі мне. Разам з Міхасём. Не трэба каштаваць, ну окей. Так, вольніка забілі, здаём зараз квест вось гэтаму гандляру доўгаўскаму. Подходи, раз пришел. Ды падыходжу. Што да задання? Так, ён, дарэчы, нам даў гарнітур нейкі. Всё, яго працы больш няма. Давайте яму скидываць што-небудзь, бо мы цяпер рухацца нават не можам. Так ты беларускі не трэба украінскага вырабніцтва, калі ён яшчэ ёсць, дарэчы. А той тыпу лепей будзе? Тыпу, гэта назва аднолькавая, так? А робіцца тыпу па-рознаму атрымоўваецца? Паскудства гэта крыжачок. Ну, пэўна, так і ёсць. Так, Ты спазніўся. Так, сэр. Так, гэта хто? Зайгай. Вітаю на стрыме. Дзякуй, што далучыўся. Так, заберы, калі ласка, вось гэтую зброю. І вось гэтую таксама. Давайте пойдзем, скінем хуценька квест вось гэтым. Подходи, раз пришел. Да я падыйду зараз, пачакай. Пойдзем аддадзім бульдогі, атрымаем нейкую зброю, я вось не памятаю, правда, якую, наўзамен. Шустаў маскавіцкі. Окей. Так і карацей, я так зразумеў, Шустаў гэты робіць паўсюль. Здравствуй, брат. Говори, зачем пришел. Так, здароўкі. Прынёс бульдог 6. 8. Здабытая рэч. Нейкі PS3 універсальная ахова. Пачакайце, яшчэ адна? Добра, сталкер, сама тое. Вось жа, значаны, ты справіў маю просьбу, як нагароду вазьмі гэты гарнітур. Думаю, падабаеш. Я шукаю працу, ці маеш яшчэ што-небудзь? Вось, карацей, за знайсці вось гэтую мадыфікаваную стрэльбу ён дакладна дасць вінтарэс. Вось гэта трэба браць. Хтось прыяе наймітам. Апошнім часам яны ходзяць з шрубаванкамі, што мадыфікаваныя на далёкае стралянне. Сам разумееш, небяспечная цацка. А я зацікаўлены такой зброі. Падзяка будзе адэкватна, не перажывай. Так, я бяруся. Бывай. Бляха, ён мне яшчэ адзін гэты універсальную ахову даў. Я і рухацца цяпер нават не магу. Чё стоишь? Выкладывай. Давайте одну покинем. Ага, я зразумеў. Ну, ва Ўкраіне вінаград расце, у нас халер не зразумеў, што чаго робяць. Ну, пэўна, так, хутчэй за ўсё. Альбо, можа, завозіць нешта, з чаго робяць. Не, хаця з іншага боку. А у нас сапраўды няма вінаграду зусім. Бутэлька пайшла на сметнік. Шкада. Так, забяры, калі ласка, вось гэтыя набоі. Каменную кветку забяры. Вось гэтыя набоі для гранатамёту. Таксама забяры. Дайце крышку скінем яму аптэчак. Спружына. Ахова ад удараў. Крышталёвая калючка. Ну, у нас ахова ад радыяцыі ёсць лепей, мы гэта скінем яму.
Морских вожиков аж на 2. Слухайте, уже 300 тысяч. Ведаеце, что я Зачем пришел? пакуль не буду гэта прадаваць. Я пойду скину свой схоў у карчме. Вы збіраюць эльфійкі. Может, у нас есть своя шустаўка эльфійская з кавуноў. Чаму б не? Так, давайте... Затримуйся. Да я проходжу. Скидываем гарнитур. Нам столько не патрэбна ўвогуле. Так і розбійничаєш. Слухайте, поглядите, колькі у нас гарнітураў. Зони стережуть, чи зони від нас охороняють. Вояки теж якісь довбануть. Ну кайф. Людину їм шльопнути, щоб коника прив'язати. Підходьте, Давайте поки що в гэты походим. Нехай яе разбіваюць. А на выпальнік мозгоў мы пойдзем у універсальнай ахове. Потым, калі выканаем квест з гэтым выпальнікам, мы вернемся сюды ў карчму, я, магчыма, возьму сыву, вось гэта гарнітур сыва, і мы з ім пойдзем у Прыпяць. Карацей, я думаю, план такі будзе. Квасу б зараз холодного. То, Такого, мабуть, щоб... доля така. Так, от чекайте. Підходьте. Для таких, як ви, всегда є що та Давайте пакуль вось гэтую зброю паходзім, а вось гэтую... Блях, я заўсёды забываю, як гэтым інвентаром карыстацца. На які клавішы ціснуць. Сталкер, моя інформація може тобі пригодитись. То, мабуть, доля така. Так, давайте хпшку скинем. Підходьте, пішов ти. підходьте. Для Так, таких, як ви, кришталь. всегда є що та інтересне. Забірае радыяцыю, але памяншае трываласць. З іншага боку, у нас есть вось гэтыя два цудоўных артефакта на трываласць. Сталкер, моя інформація може тобі А вось гэтая лухта, дарэчы, дае крывацёк. Давайте ведаеце, як зробім? А то завжди б така пруха була. Мы пакуль вось гэта скінем, Це якщо прикинути. і вось гэта скінем. Так. Угу, точно. Ще 3-4 таких походи. Підходьте, А на сябе підходьте. повесім вось што. Для таких, Мы як повесім ви, всегда є що та вось інтересне. так. І пішла та зона під 3 чорти. Во, кайфово атрымалася. Вось так зараз будзем хадзіць. Проходь, не затримуйся. У нас цяпер як бы быццам бы атрымоўваецца, што вось гэтыя два артефакты яны даюць трываласць, то бок яны ну так прыбіраюць вось гэты адмоўны эфект ад вось крышталя. І у нас па сутнасці толькі ну крыху ад электрычнасці паменшаная ахова, але у нас даволі добры гарнітур, які так даволі вялікую ахову ад электрычнасці мае. І мясны скрып памяншае тут ахова ад удараў, порвы куляў, але не вельмі моцна. Таму нормально. Карацей, не праблема. Так, што зараз з квестамі? Давайте глядзець. Наступныя заданні. Вось, знайсці мадыфікаваную стрэльбу. Вось гэта пойдзем зараз выканаем. Вступи в долг. Помоги мирным людям. Так, так, все так. Бляха. Бяжым. Зараз заб'ем нейкіх наймітаў, но ўзамен за тую стрэльбу, якую мы здабудзем, мы атрымаем інтарэс. Гэта я дакладна ведаю. Защитить мир от растущей зоны. І мы яго пакуль што прыхаваем, мы не будзем ім карыстацца, возьмем яго з сабою, калі пойдзем у Прыпяць. Хлопцы тут абмяркоўваюць усё крышталі. Ну все, бяжым да наймітаў. Зараз крыху так по-дурному можа. Мы так будзем туды-сюды бегаць.
Але прынамсі мы зараз хуценька выканаем гэта ўсё. І далей мы ўжо тады пасля гэтага пачнем выконваць квесты волі. Ой-ой-ой, а што такое? Тут, відаць, недзе кантралёр побач. Ай-яй. Дарэчы, зусім не балюча было. Вось кайфова бежаць з бясконцаю трываласцю. Кайф. Слухайце, а дзе гэтыя найміты? Нешта я ўжо занадта шмат. Стоп, а які у нас квест зараз азначаны? Я, можа, не туды іду вову. Блядь, я не туды іду. Ведаеце што? Бля, я не ў той бок увесь час шоў. Вяртаемся. Так, яшчэ некая вёска. Сюды, здаецца, па квесту трэба будзе прыходзіць. Давайте хутенько гэтых намітаў позабіваем. Я што, з ліхтарыкам хожу? Блях, ну што гэта такое? Вось адкуль гэта? Гэта кантралёр ці што? Давайте так подкрадемся. Осторожно. А як я так... О, вось гэта я даў. Пачакайце, можа, давайте по адзінкам страляць, каб лепей трапнасць была. Ну так крышачку лепей. А вось гэтага, дарэчы, з аднаго стрэла забілі. Та, тут недзе яшчэ адзін. А дзе менавіта? Стоп. Я, відаць, не прастрэльваю. Ты куды глядзіш? Я тут. Давайте все ж позбираем, карацей, зброю, продадим. Вот что я думаю. Грошаў гэтых ніколі шмат не бывае. Модна ён памёр, дарэчы. Так. Давайте паглядзім, што тут у хлопцаў было. Так не, гэтыя набоі я не буду браць. Бінты возьмем. Так, знайшлі тую самую зброю. А, ну і быццам бы ўсё. Можна вяртацца. Побегли? Дайте праз вёску тут пробежим хутенько. Може таго самого контролёра сустрэнем. Ён, відаць, тут недзе ходзіць. Та праз яго такі эфект быў. Во-во-во-во. Тільки я не разумею, дзе ён.
Може ён у гэтым доме? Я б яго зараз з ножа забіў бы. Ну, хутчэй за ўсё не. Але можна было паспрабаваць, прынамсі. Ну, ось дзе ён? Хто гуляў у сталкерах? Хто памятае, дзе тут гэты кантралёр? Дзе яго знайсці? Ага, все. Я ведаю, дзе ён. Ён у гэтай хаце. Помри, калі ласка. Так, а цікава, а што ён тут хадзіў? Што тут ёсць? У хаце кантралёра. Ну, быццам бы нічога цікавага. Тут нож нават танкі ўзрывае. Не, тут нож даволі добрая зброя. Я, тыпу, на папярэдніх стрымах па сталкеру я, даволі часта так рабіў, калі ворагам у спіну заходзіў з ножа. Ён же літаральна ваншотае. Нож гэта кайфовая зброя, сапраўды. Так, ці змагу тут прайсці і не памерці? Але я ніколі не спрабаваў, типу, ці атрымаецца ваншотнуць з аднаго удару кантралёра. Атрымалася бы ваншотнуць, так? Ну, можна было, дарэчы, паспрабаваць. Ён нас не бачыў, можна было падбегчы ды і пырнуць яго. І танкі ваншота. Гэта ж, тыпу, на самай апошняй лакацыі, там, дзе ідзе шлях на гэты. На атамку. Гэта там, дзе, там ёсць нейкія танкі ці машыны, якія можна ўзрываць, ці штосьці такое. Ці там толькі шурубалёты можна ўзрываць. Просто я не памятаю, каб на нейкай іншых лакацыях былі транспарт, які можна было бы ўзарваць. На апошняй лакацыі дакладна ёсць транспарт, які можна было ўзрываць. Але магчыма там толькі шурбалёт. Я ўжо насамрэч можа і забыў просто. Блях, я як дурны круг зрабіў. Так не трэба было ісці, можна было крацей. Цікава, дарэчы, ці гэта апошні квест у гэтага, у доўгу? Не памятаю. Чё стоишь? Выкладывай, зачем пришел. Так, что до задания? Так, ён подогнал нам снайперку, ту самую. А, не, это вось то, что ён на нас забрал. Снайперская ТРС 301, модифікаваная тая. Даў нам вінтар. Подогнал крышачку патронаў. Я шукаю працу. Так, знішчыць бандыта. А, вось, знішчыць бандыта. Суб'ектава мянушка качарга. Адзін з найлюцейшых бандыцкіх галаўнюкоў. Нягоднік і гвалтаўнік. За ягоную галавою, пэўна, праблемы дзейкаюць. У зоне ён набыў нейкую рэдкую хваробу. Ён знянацку можа страціць памяць, а калі ачухаецца, то нават не помніць, дзе ён і хто ён. Такое часта здараецца. А вось усё ж заўсёды ўзброены і надта злосны. Імаверна, ён на цёмнай даліне. Блях, я не хачу ісці на цёмную даліну.
Бывай. Бляха, на темную долину. Нет, давайте Здравствуй, потом. брат. Говори, зачем пришел. Давайте потом. Хотя магчыма, што толькі пасля гэтага квеста мы атрымаем, ну, што доўг стане да нас, ну, тыпу як, па-сяброўску ставіцца. Ну, тыпу, зараз яны на мапе адзначаюцца вось гэтымі жоўтымі кропачкамі, то бок яны нейтралы. А калі атрымаць, ну, дастатковую рэпутацыю, яны будуць да нас па-сяброўску ставіцца. І будуць зялёнымі кропачкамі адзначацца на мапе. Так, давайте пагандлюем. Забяры, калі ласка... Чекайте, я не разладаваў. Для виконання небезпечних, але добре оплачуваних завдань. Зацікавлені, підходьте до бару. О, да, дарэчы, вось гэта іл, зброя, яна звычайна без глушака, але вось гэта некая мадыфікаваная з глушаком. Гандлюем. Забірай, карацей, вось гэта гаўно, вось гэта. Хаця пачакайце, можа яно мацней за нашу зброю? Не, я ў раза нашмат слабей за той зброю, якою мы карыстаемся. Таму няхай забіраем. Все, гандляваць. Бліскаўку забяры, калі ласка. Зараз хуценька распрададзімся. Так, все, бывай. Зачем пришел? Слухайте, мне трэба стрэцца з нейкім правадыром. Вступи в долг. То бок мне ў любым выпадку трэба вяртацца ажно на кардон. Значит, я не памятаў такого. Для виконання небезпечних, але добре оплачуваних завдань. Зацікавлені. Я спадзяваўся, мне ўжо на картон увогуле не будзе патрэбна вяртацца. Просто калі трэба будзе вяртацца на кардон, то мае сэнс тады завітаць у цёмную даліну. Ладно, зараз разберемся. Смертельные аномалии, опасные мутанты, анархисты и бандиты не остановят долг. Гэта на сапраўдную канцоўку квест. Все, тады абавязкова туды сходзім. Добра. Дзякую. Я забыў пра гэта. Так, нет, стоп, пачакайце. Вось гэта мы скидываем. Сталкер, моя інформація може тобі пригодитися. Не, я не думаю. Твоя інформація говно, як звичайно. Давайте вось гэта так само продадим. Новачки в зелених як собаку збираюся. Так, что у нас засталося? Скинуть патроны потрібно. Гэтымі набоями мы не карыстаемся, походу. Все. Давайте подумаем, что далее робить. Давайте тады вось що зробім. Ми зараз повиконуємо квести волі. О, а тепер можна льотати. Просто з неймовірною хуткостю. Налегке тепер вельми хутко і рухаємося. Так, почекайте. Все, що потрібно, побігли. Все, зараз повиконуємо квести волі. Ось коли ми їх скончимо, ось тоді можна буде взяти гэты квест довго.
праз які нам спатрэбіцца ісці на цёмную даліну. І адначасова мы, ну, па мэйну пойдзем. Вось з гэтым правадыром паразмаўляем. Я спадзяюся, што вось, дарэчы, гэтай зброі хопіць, каб забіць вось гэтых хлопцаў на хутары. Бо у іх-то экзашкелеты. З вінтарэзам-то, вядома, было б даволі проста. Але вінтарэз, карацей, мы, як я казаў, пакуль мы карыстацца не будзем. Так, хлопец застаўся тут ляжаць. Окей, яны новых паставілі замест гэтых. Слухайце, а так можна бясконца трупы лутаць, і будзе прокаць вось гэтая штука, праз якую можна даведацца пра гэтую, пра новую схованку, так? Это так працуе? Типу, кожны раз, калі заходзіш на лакацыю, гэта скідваецца? У меня такое адчуванне, што тут нібыта ёсць яшчэ адзін схоў, таксама з вінтарэзам. Але я пра яго пакуль што не ведаю. Давайте з гэтым галоўным нарэшце паразмаўляем. Так, Лукась. Здароў, сталкеру, ці трэ штось? Я бачыў адзел долгу на хутары паблізу ад вашай базы, прыкладна 8 асобаў, добра ўзброеныя. Хіра, ніяк тыя прусакі не ўнімуцца. Добра, давядзецца іх пакараць. Сталкеру, як паможаш нам, то будзем удзячны. Ідзі к Максу, ён у нас галоўны ваяка. Збярыце людзёў і залэпайце тых жукоў. Добра. Ёсць якая-небудзь праца яшчэ? Так, знішчыць сталкера, прынесці дзікаву нагу, прынесці панцыр. А што такое прынесці панцыр? Гэта нейкі гарнітур ці што гэта? Знішчыць зграю. Блін, не хачу гэта браць. Можа сталкера ўзяць, знішчыць. Давайте потым, пакуль што разбярэмся з чэрапам. Так, гэтыя заданні мяне цікавяць, бывае. Пойдзем до гэтага Макса. Зараз я тут людзей буду збіраць. Ты, Макс? Підходь, поговоримо. Трэба не крацей Йой, хлопця, парубків уварвацца гарненьких мочити аднаму, будем. каб яны нават не паспелі дабегчы, бо я не хачу, каб нехта загінуў з волі. Щося А йой, що це ж там? Вчасне здоров'я, шмайсер в руки. Боже, які яны гучныя. Кришим їх на банош, не Лукась паведамы, што ты падыдзеш. Ці бачыў тых на хутары? Так, бачыў. Ці багатых там дакладна не скажу, не думаю, што багата. Кепствонис. Вось гэта лайнка. Я такую не чуў нават. Зноўку доўг мае чмялі ў срацы. Ну і дудкі. Гайда з намі, га? Ды гайда. Всё? Я могу ісці забіваць? Пачакайце. Йой, хлопця, парубків гарненьких мочити будем. Все, карацей, вы стойце тут, лухтой займайтеся, я пабег. Это ж так працуе, правильно? Знішчыць аддзел. Все, бяжым. Так, я не пайшоў пакуль што на кардон. Я спачатку павыконваю квесты волі, каб заработаць рэпутацыю у волі. І ўсё, вось пасля гэтага карацей, пасля гэтага мы пойдзем на кардон. Все, давайте заховаемся. Да, зараз это... Бляха. Блять, эти самые жорсткие.
Треба було ніяку іншу зброю брати. Так. Ай-яй, болюче. Так, все, засталося, мені здається, там з усім. На... Добре, що я заховався. На, нравится цементарий, здоровки. Богема, здоровки. Вітаю вас. Вітаночки, вітаночки. Молоток. Здоровки. Дякую, що долучився. Вітаночки, вітаночки. Дякую, що завітали, сподарство. Что ты сегодня малевал? Расскажи, коли ласка. Так, стоп, где он, блядь? Так, засталося двоє, мені здається. Так. Згади. Сподіваюся, я не перешкодив. Дякую, комбо? Гэта ти про що? На чого? А, тут в сенсі, що, ну так, назбиралося вас тут разом усіх. Алло, болюче, що робите? Як би так... Так, давайте заховуємося. Бляха, не заладовуємося, заховуємося. Малював звичайну миш. Зрозумів. Ах ти гад. Да, це так тактично. -1. Де откуль? Так, все, опошний застався. Не опошний, там 2. Подыходь, давай. Бляха, там воля прийшла, я боюсь, що не загину зараз. Да божухну, давайте на урыв пойдем. Говна ковала. Бляха, ладно, я спочатку шат почитаю, це не має сенсу. Чому не караван? Чому не караван? Чому він так не до сподоби караван? Щастя, що це гульні яго нема. Караван буде. Буде хутка. Я ввогуле думав зробити стрім, на яким я буду 3 години без перепину гуляти у караван. Що? Чи ніхто ще застався? Як вам такий план? Ніжто собі їх тут. Так, це сталкер просто, звичайно. Почекайте. Так усё? Мы всех забили, правильно? Все неправильно. Не розумію. А хто застався? Ці мені треба почекати, поки Макс прийде. А де він, до речі? Да все, хлопці, рознявольтеся. Все, мы дали радость, успокойтесь. Бляха, тут столько зброї.
бляха. Я карацей. Типу гэта баг, правильно? Пошакайте. Да, ну серйозно. Бляха, тут такий файт був. Да ні. Я ж заховався. Бляха, алло. Да ви серйозно? Де Макс? Да ну... Де я заховався-то? Ночь муренна. Ну, один хрен, я уже заховався. Давайте зробимо F5, F9. Алло, ну все, все, все. Ну, хлопці. Да ні, ну а як так-то? Може лутануть когось треба, ці щось таке, я не ведаю. Давайте скончим квест. О! Ідуть, ідуть, ідуть. Навіть не цікаво, якось воно вийшло. Придурочні. Але бачив, як ми їх вояків дупоголових, га? Все? Так, яни добігають і вертаються назад, так? А нас же ж, хлопці, лише на одного більше було. Не, ну ви вояри. Ну ви молодці. Не, быцем би ніхто не поранений, все забито. Салабони! Заховання для слабаков гуляй так. Бляха, просто я хотів здобути одночасово добрую... Там Макс вон крадеться. Я хотів здобути одночасово добрую... Ти куди? Куди ти пішов? Бляха, зараз ён у землі поколупається. Все? А божухна. Живі далі у проклятому сусвіті, який створив власноруч. Ну, дай все, ну ми далі ради. Ну, коли ласка. Да що ти робиш? Тут лепі місце, тут постоїш. Дай порозмовляємо. Слухайте, може мені залічили квест? Ні, говна там. Нічого не залічили. Давайте я ще раз F5, F9. Я б лепш ведать, куди повсти. Ну, блях. Ну, лохту робить. Все, хлопці, яго не збегли. Что он хочет? Мы всех забили. Вось шереп. Вось шереп, гляди. Дурень. На, я тобі як кот мишей приносить. Вось, бери. Підходь, поговоримо. Да няўжо. Поговорим, як клюкнем доўжнікаў. Яму сапраўды трэба было пад ногі прынесці труп? Добре. Так ми клюкнули усіх. Ні, стоп. Підходь, поговоримо. Я нічого не розумію. Підходь, поговоримо. Так а як з тобою поговорити-то? Підходь, поговоримо. Придурок. Ну куди він знов побіг? А труп? Тьфу.
Блях. Ну, я не ведаю. Сапраўды не ведаю, што рабіць. Дакласці Максу, знішчыць аддзел. Ну, мы ўсіх знішчылі. Всё, квест забагаваўся. Крацей, окей, ведаеце што? Давайте лутацца. Магчыма, насамрэч гэта не абавязкова ўсё. Можа, мы зараз пойдзем да гэтага Лукаша і здадзім яму просто квест і ўсё. Вось што я думаю. Бяжы за ім? Аж трэба бегчы? Бягу. Блях, ну тут такі лут. Не пабягу, ведаеце што? Я спадзяюся, ўсё, што квест не забагаваў, і ён зараз разбагаецца. Карацей, мы зараз возьмем зброю ўсю, складзем у чэрапа і дацягнем труп чэрапа да базы гэтага волі. А дзе, дарэчы, чэрап? Антось Румза. Румза, а так адразу не скажаш, што Румза. Геннадзь Уладар. Базылька ветэрынар. Окей. А ты хто? Цішка электрык, ідзі да сваіх сяброў. Ай-яй-яй. Падсмажаны доўг. Так, гэта чэрап, окей. Давайте скидваць усё вось гэта. Вось гэта. Што буду рабіць заробленымі грашыма? Не ведаю. Пойдзем так у АЭС. Грошы возьмем з сабою. Гэта добрае насамрэч пытанне. Тут сапраўды не патрэбна столькі грошай у гульні. Але як тут спыніцца, калі пачынаеш лутаць? Це ж немагчыма. Тут усё такое карыснае. І столькі каштуе. Ну калі квест сапраўды багану, то гэта будзе жуда поўная. Гэта атрымоўваецца, што на гэтым хутчэй за ўсё забагуе цалкам ветка волі. Гэта поўны адстой. Я не... Ну, як так атрымалася ўвогуле? Так, гэта мне не патрэбна, і вось гэта мне не патрэбна. Так, бярем чэрапа з сабою і пойдзем. Нясем свайго новага сябра. Пакажам Лукашу, што мы ўсіх забілі. Можа, ён нам паверыць і гэта. І залічыць нам квест. Слухайце, а што далей рабіць? Потым можна будзе узяць той квест доўгу на тое, каб... Бляха, що зрабіў? На тое, каб забіць... Куды ты кацішся? На тое, каб забіць нейкага сталкера? Для гэта спатрэбіцца рушыць у цёмную даліну?
Купіць усю каўбасу, увесь батон. Так. Для гэтага спатрэбіцца шмат, дарэчы, грошай. Дарэчы, Міхась, наконт вось гэтага, ну, лутання ўсяго такого. Тут недзе на гэтым, на сметніку ёсць адна скрыня, у якую я складваў таксама ўсе набоі, які... Ну, карцей, бо там же ж на той лакацыі гандляра няма. Прадаць гэта нельга, унесці з сабою немагчыма. Карацей, я для наступнага сталкера зрабіў схрон, які таксама пасля нас будзе там хадзіць, знойдзе. Ну, гэта смешна, дарэчы, што памяці не хапала. Гэта ж, пачакай, это ж колькі ты налутаў гэтых набояў, што аж на гульня вылецела. Вы, дарэчы, шкада, што не бачылі, якую лухту прыдумаў, каб па квесту доўгу забіць хлопца, які вось тут стаяў на ўваходзе. Так, каб на мяне адначасовая воля не загрылася. Вы б толькі бачылі. Там было вельмі шмат. Ну я зразумеў, що аж нават гульня вылетала. Так, дзе Макс, дарэчы? Дзе ён стаіць? Я не супраць, калі, напрыклад, вось тая метка, вось так на мапе, тая адзнака, што тыпу там не патрэбна кагосьці забіць, няхай яна будзе забагованая і хай застаецца. Мне галоўнае, каб мне просто далі магчымасць квест закрыць. Слухайце, а што я за лухту раблю? Бляха, тут же гандляра нельга ўсё гэта прадаць, у яго 5000. У яго не бясконцы грошы, як ва ўсіх іншых. Навошта я яго цягнуў з сабою? Так, ведаеце што? Дзе Макс? Максюта? Ідзе. Ой, Господи. Артур Наведнік, дзе Макс? Слухайце, ведаеце, можа, сапраўды трэба было бегчы за ім. Так, не разумею, дзе ён? Гэта не Макс. Там кухар. Підходь, поговоримо. А з тобой прошу. Підходь, поговоримо. Якуб Камяшанец, а святужанкі, хадзі сюды. Не зразумеў. Чаго ты не зразумеў? А ты гісторыі пра незразумелых не чуўшы? Не чуў. А ты сам памяркуй, час цяпер галодны. Так а што ты хочаш? Галодны ваяр, шпэтны ваяр. А нас во колькі. І што? Дзе ж столькі мяса набраць? А тут ты знянацку. Ну, карцей, ён зараз накіруе бляху ў краму купіць каўбаскі. Куды ты заставайся? У нас добра, неўзабаве абед. Ды я не смачны. Што, Хвебра? Ты ж адразу не сказаў, колькі час марнавалі. Вандар вон нясмачны. Гэта я ўжо без жартаў хожу, мальча. Карацей, што ты хочаш? Да пабачэння. Некі гопнік, бляха, дакалупаўся. Слухайце, дзе Макс? Дзе знайсці Макса? Тут жа кулі неяк дзіўна лічыцца. Адна пачка, гэта асобны аб'ект, які змяшчае розную колькасць куль. А я так... я зразумеў. Цікава. Можа, Макс тут стаіць? Можа, ён спаць пайшоў? Ведаеце, што ён, магчыма, зараз у Лукаша стаіць? Пойдзем, там яго пашукаем. Ідзі да Макса, бляха, ну... Ну, супер. Слухайце, ну, відаць, сапраўды атрымаецца так, што мы не закрыем гэтыя квесты. І гэта шкада, насамрэч. Куды вы Макса падзелі? Дурні, дзе Макс?
Уже на другим по версии нет. Макс, это ты? Цікаво їх телепередачі, до речі. Ну, слухайте, все доволі дренно. Макс каля вогнища повинен бути, зрозумів. Я просто підходив, там нікого не... Ну, Макса не було там. Та хай їм грець, ті кляті долговці вже запарились. Самі по-людськи не живете, ну то йдіть І козами. он же, здається, іншим без хоч маски. давайте. Ну, фанатики чортові. Ой, господи, ой, страшно ж мені на білому світі жити. Я нічого не Нашити розумію. десь мамчиного кузова. Это не Макс. Що в місті по-людському жити не давали? Що тут почалося? Щось якось Довго трохи Я, видать, з усім зламав квест. скоти лишили в уже зону спокою. Ты Макс? Нет, это не Макс. Слухайте, почекайте, я там бачу когось. Блях, он недзе за стяною, чи що? поговоримо. Блін, як з тобою порозмовляти-то про сплот? Можеш голову висунути, принаймні. Підходь, поговоримо. Блять. У КПК погляд... А, ну, у КПК можна поглядзець, але мне здаецца, я просто, ну, даведаюся, што ён просто ёсць недзе побач. Але там, здаецца, не адлюстроўваюць, дзе менавіта. Гэта той квест, які яшчэ з прошлого стрыма? Не, гэта новы. Ну, тыпу, мы яго ўзялі на гэтым стрыме. Дык ён і стаіць каля плота. Бляха, давай зараз з табой можна будзе паразмаўляць, хлопча. Калі ласка. Ён, дарэчы, там некага трупа знайшоў. Гэта хто? Антиклоурод. Ну што ты тут робіш? Підходь, поговоримо. Да я не зламаў квест, ён сам неяк зламаўся. Слухайте, у яго можа неяк можна адрамантаваць кансолю? А? Вы не ведаеце раптам? Підходь, поговоримо. Да як з тобою порозмовляти, блядь? Підходь, поговоримо. Слухайте, аж... Ну все, я не ведаю. Короче, я зрабіў все, что толькі можна. Чекайте. Цікаємо. Схадзіць на іншу локу, дарэчы, гэта ідэя. Стоп, ты кто? Допрыгались, анархисты. Ах ты говна, кавалок. Не, гэта не ён. Бля, некага хлопца просто так забілі, атрымоўваецца. І за што? Просто за гарэлку? Ну давайте паспрабуем перайсці сапраўды на іншую локу. Ну гэта я, бляха, даў. Такая штора, ну, ніхто ж не тлумачыў, бляха, як правильно там гэты квест праходзіць. Квест не напісаў, што мне трэба дачакацца, пакуль Макс менавіта прыбяжыць. Я думаў сапраўды ўзяць ды, ну, у соло разваліць усіх. Що адбываецца?
Гэта хто? Гэта найміты нейкі. Ну я не ведаю, здаецца, гэта не дапамагло. Ну, тыпу на... Я не бачу ніякага паведамлення. Макс усё яшчэ стаіць ля плота. Хто з вас жывы? Сапраўды няма ніякіх кансольных камандаў? Слухайте, я ведаеце, што я прыдумаў? Я прыдумаў. Так, все добра. Даць, хай он дабяжыць. Блях, ну на кордонах это доўга. Ну хаця, ну, можна так заспідраніць гэта. Хуценька прабегчы. Файна музика грає. Вось, ён, дарэчы, цяпер дайшоў да вогнішча. Я на гітарі грати не навчився. Та то шаліньке було насправді. Підходь, поговоримо. Все, ти цяпер дома. Косёл. Так, F5 і F9, яшчэ раз. Все, гэта апошняя спроба, калі не атрымаецца, ну значыць все. Значыць такая справа. Трохи нуднувато. Ну все. Підходь, поговоримо. С тобой мы уже докладно больше не поговорим. Так, ведаеце что? Я Лукашу просто принесу у пакой, туды, дзе ён стаіць, і пакладу просто под ноги. Хай яны самі разбіраюцца, што з гэтым чэрапам рабіць. Я сваю справу зрабіў, і яны гэтага не бачаць. Ну, можа, калі труп пачне гніць у іх пад нагамі, можа яны тады зразумеюць, што справа скончана. Не-не, ідзем. На, трымай. Давайте что-нибудь возьмем с собой. Ну, вось гэта быццам быў у самым лепшым стане. Карацей, вось так. Все, ён кажа, ідзі да Макса. Ладно, давайте возьмем вось гэты квест на сталкера. Что за задание? Знішчыць сталкера. Іншым разам. Бывай. Иди до Макса, карацей, не, все. Квест угамон. Я зламаў гульню. Ну, бляха, я не хотел. Так. Бляха, глядзіце што? Я прыцягнуў гэтага трупа сюды, чэрапа. І цяпер адзнака на мапе вось на гэтую кропку. Чакайце. Я спрабую зрабіць хоць што-небудзь. Просто нічога не атрымалася.
Ну, кстати, я думаю, он уже не раздуплится. Ну... Мне хацелася, типу, атрымаць адначасова добрую рэпутацыю у волі і ў доўга. Ну, відаць, у волі гэта зрабіць не атрымаецца. Знішчыць сталкера, гэта дзе? Гэта цёмная даліна. Так? Пачакайце. А доўг таксама даваў квест знішчыць сталкера ў цёмнай даліне? Можа, гэта адзін і той жа? Мне, дарэчы, броню даволі моцна разламалі ўжо. Божухна. Я потым, можа, ну, карацей, уже без стрыма я пагляджу. Можа, ёсць нейкая магчымасць праз кансольныя каманды неяк выратаваць гэты квест. Так, стоп, мне дадоўга трэба было падысці. Я зноў нейкі дэбільным шляхам да іх даходжу. Чё стоишь? Выкладывай, зачем пришел. Так, Ратей, дай мне працу, знішчыць бандыта. Качарга. Так, я бяруся, мы гэта ўжо чыталі. Все, пойдем. Здравствуй, брат. Говори, зачем пришел. Слухайте, гэта, здаецца, адзін і той же квест? Не? Ці што? Я не разумею. Чё стоишь? Выкладывай, зачем пришел. Ён на гарапром дасылае ўвогуле. Божухна. Я думаў, цёмную даліну спатрэбіцца ісці. Зараз заспідранім. Зацікавлені, підходьте до бару. Так, здорово. Зачем пришел? Я... Нет, я не шукаю працу, я хочу пагандляваць. Дай мне, калі ласка, вось... Няма таких набоев. Подходи, раз пришел. Окей, зараз пойдзем до карчмара тады. Купім набоі пад зброю, якой мы зараз карыстаемся. Проходь, не затримуйся. Так, давайте скидывать что-небудь. Моя інформація може тобі пригодитись. Підходьте, Насамрэч ужо настралявся з гэтай зброі. Ви завжди є щось інтересне. Зараз паспрабуем чаго-небудзь іншага пастраляць. Давайте вось з гэтай далей будзем хадзіць. Гэта мы пакуль скінем. Моя інформація може тобі пригодитись. Якби я солдатів цих кінчених воловось прибуток за місяць відібрали тварюки. На що взагалі жити, якщо таке Хоча я на розкладно, доволі що добрим стані все ще. паскуди Для таких, Ладно, як зараз ви, розберемося. завжди є щось Світловий інтересне. і без себе. Кошмар, подойди, коли ласка. Ты-то хоть не багай. То зліва, то справа, а? Так, давай забери бинтов, крышечку. Горелку забери. Дай мне набоев вось гэтых. Усе, что маешь. Живий ще? Все, бывай. Зараз нават лутаться не будем, просто будем бежать.
як термінатор, і забіваць усіх, каго сустракаем. Дорогой, сталкер. Иди своей дорогой, Я тебе так само калісьці заб'ю, я тобі абяцаю. Треба крыху выпрастацца. Ай, не падыходзь. Не падыходзь, кажу. Слухайте, тут нейкі схоў, ці што? Карацей, я гэта возьму і назад пакладу. А можа не, ладно, пойдзем. Уже узялі, так узялі. Добра. Карацей, тут же, типу, вось мы зараз пойдзем спярша ў цёмную даліну, выканаем квест, потым хуценька пабяжым на кардон. І мне здаецца, пасля кардону, вось як толькі мы з правадыром гэтым паразмаўляем, мне спатрэбіцца накіравацца ў любым выпадку на аграпрам. Плюс у нас ёсць квест на аграпраме, карацей, типу, план такі. Наступны хвілін 10-15 такія. Неяк тут радыяцыйна. О, дарэчы, тут же ёсць шорткат. Я ўжо і забыў нават. Тут же можна хуценька дабрацца да кардону. Ажно з гэтай лакацыі. Так, а як гэты квест абраць? Дзе ён? Бяжым, бяжым, бяжым. Так я не хочу стреляться с собаками. Вось у гэтай так званай ферме я ўжо быў раней. Давялося перастраляць, дарэчы, усіх сталкераў, што тут былі. Ствол униз. Ты хто? Спочатку зброю прибери. Да, вядома, зараз прыбяру. Ствол униз. Так, ёсць рызыка, што зараз прыйдзецца зноў пазабіваць тут усіх. То нейкі негатыўныя. Вали отсюда, пока целый. Лошара. Швидко зброю сховав. Так, пачакайце. Отсюда, Трэба пока сачыць за целый. сваім языком. Лошара. Слухайте, Слухай меня а ніхто нават внимательно, не сагрыўся на Ты гэта. историю про Робина Гуда слышал? Не? А про Жоржа Справедливого? Короче, твои бабки пошли на пользу бедных, понял? Забудь про них и вали отсюда. Попробуешь рыпнуться, накостыляем по Это вось полной, гэта пошли. трэба забіць? Карусь малыш? Ці як? Не, блях, это не ён. Той бегае. Блях, я не таго забіў. Ну забіў, ладно. А дзе той, што трэба? Блях, это так бегаюць, я не разумею. Это ты? Тут, карацей, хто не зразумеў, тут ёсць нейкі... Ну не то баг, ці я не ведаю, як это назваць. Карацей, тут... Бывае, ну. Тут, калі забіваеш... Ствол униз. Так. Калі забіваеш з ножа, яны не заўсёды аграцца. Нават у большасці выпадках яны не аграцца.
Хто яшчэ хоча попросіць мяне опусціць ствол униз? Ты хочаш? А? Ён уже просто адварочваецца ад мяне. Так, не падыходзь. Там сталкеры з нейкімі пачварамі змагаюцца, але я не пойду. Бэм! Я нават, можа, да Сідаровича бегчы не буду. Просто адразу да правадыра пойдзем. Я думаю, можа зазірнуць да Сідаровича просто ў госці. Да былога сябра. Так есть хочется. Ну я насамрэч думаю, што вось гэты квест з волю ён уже не разбагаецца. Так і застанецца забагаваным. Я з ножа заб'ю. Не падыходзь. Так, а дзе правадыр знаходзіцца? Я ледзь не прабег, дарэчы. А дакумент... Так, дакументу ваенных на кардоне я скраў, пры тым, я гэта зрабіў на самым першым стрыме, просто літаральна адразу пасля таго, як гэтага жэўжыка выратавалі. Я просто прыйшоў... Там есть на Ютубе я заліваў гэты запіс стрыма. Там даволі смешна, як я спрабаваў забіць гэтых вайскоўцаў. Я там выпадкова нейкі баг знайшоў, які мне дапамог даволі моцна. Так, вітаю, браць, правадыр. Правадыру, мне трэба стрэцца з доктарам. А Войкі, ты адкуль ведаеш пра доктара? Мяне даслаў прывіт. Памажы мне спешна пабачыцца з доктарам. Так бы адразу і сказаў, доктару ў схове стральцовага аддзелу. Ты калі той, кім прыдаешся, то месца знойдзеш сам. Дзякую. Бывай, бывай. Нічого, нормаль, прорвемося. Ты асцярожна, тут сабакі бегаюць, ліса загрызлі, цябе таксама могуць. Бяжым, бяжым хуценька. Зараз на аграпрам. Заб'ем таго самага сталкера, якого там трэба забіць. Сходзім у схоў да доктара. Ой, не падыходзь. І што? Ну і потым будзем вяртацца да гэтага. Да карчмы. Так, тут нейкі наш сябр зялёны. Ты хто? Паўла Шкаляр. Я такога не памятаю, дарэчы. Ой, божухна. Так. Як тут хуценька, дарэчы, прайсці-то да гэтай лакацыі, я ўжо не памятаю. Мне тут накінулі вельмі шмат схованкаў, я ўжо не буду іх лутаць, калі шчыра. Сп'яны касцёр заляд. Так же сама, як і гэты. Як і воўк. Я, дарэчы, толькі што зразумеў, што яны абодва нейкімі
мянушками такими звярынымі абзываюцца. І абодва паміраюць пры вельмі дзіўных абставінах. Давайте бандытам у сраку зойдзем. Бо яны там на сталкеров ідуць. Ага, не чакалі. А што з трапнасцю? Бляха. Да божухна. Я нічога не бачу. Ты з мене зараз зноў патроны скончацца. Я спадзяюся, дарэчы, што гэта бандыта, я не сталкеров забіваю. Все? Все, хлопцы, вы тут сами полутаете, я побег. Я просто уже не бачу сэнсу лутаць гэтыя схованкі. У нас усе артефакты, па сутнасці, што мне трэба. Яшчэ адзін вінтарэс можна знайсці толькі на складах. Чушпаны! Вось гэта я увайшоў у лакацыю. Шмурэнна просто за спіною заспаўніліся. Дзе яшчэ тут адзін? Ж два было. Не бачу. Ты в машине сядешь? Ладно, пойдем. Давайте похилимся. Это кто? Яшчэ бандыты. Что с трапностью такое? Бля, Балюша так стреляет. Где? Все, бяжи, мне няма часу лутать. Так, засталося 200 набоїв. Сподіваюся, хопить. Не, нічого не хопить. З такою стрільбою, як у мене. Некая ночь бясконцая. Все, хто яшчэ? Бляха, тут яшчэ і пачвар нейкі. Ты жмур! Та ты жмур. Все, колькі яшчэ засталося? Тут просто бывае такая ситуацыя, напрыклад, што ты выходзіш вось з гэтага... Дзе гэта, дарэчы? Падзем'я, вось сюды. І такая же ситуація, як папярэднім разам, калі мы ўвайшлі на гэтую лакацыю, што вакол цябе вось гэтыя бандыты, а ты нават не паспяваеш зброю дастаць і цябе забіваюць.
Так, краці, каб такого не було, лепей їх одразу просто всіх позабивати і все. Так, тут знову нехто є. А, это той самый, кого забить треба. Да боже. Где? Ой, до речі, некий дробовик унікальний. До речі, бронька, яку ми на самому першому стрімі ці на другим скинули. Так, давайте ось гэта выкинем насамрэч. Ось гэтыя набоі нам не патрэбныя. Так, давайте что-нибудь поедим. Пойдем далее. А божехна. Блях, як вони полохають. Я даже сподівався, що я усіх забив уже. Коли попереднім разом тут був. Гети адреспілися так само. Стоп, а як потрапити? Куди нам треба? Почекайте. А, все, бачу. Бух. Стрілець. Ну, давай, хлопче, давай, приходь до тями. О, так уже краще. Та чому в ту розтяжку поліз? Пам'яті позбувся. Ну так. Сам придумав, запропонував. І ось маєш. Да, дед, розказуй, живий що лишився. ведаєш. Часу обмаль, тому слухай уважно. Усе, що ти казав про моноліт, правда. То просто ілюзія, яку наводять з якоїсь лабораторії поруч із саркофагом. Відомо, що жоден із тих, хто дістався моноліту, не повернувся. Схоже, всі вони там і загинули. А поки тебе А не як було, ми, до речі, я оттуль розкопав певну інформацію. вернулися? Ми ж так само були Значить, під є такий саркофагом, собі наскільки я декодер пам'ятаю. для відкриття дверей, що ведуть Ну, в до сенсі, системи про керування це моноліту. буде відомо Цей у декодер у другий Прип'яті, час. у схованці. Координати того місця та ключ до схованки я тобі даю. Візьмеш декодер, знайдеш у саркофазі потрібні двері, а там... Що ж, а там уже доведеться за обставинами. Зважаючи на все, це єдина можливість пробратися до справжньої таємниці зони, яку ти завжди намагався розгадати. Отак, стрільцю. А зараз час прощатися. Мені треба залягти на дно, але я чекатиму на твоє повернення. Щасти. Так, Прип'ятська сховка. Окей. Добре. Довідалися важний факт. Добре, що Михайло сказав, бо я б справді, може, і забув би про це. Так, я Кривосмока, до речі, бачу. Він ніяк так пройшов нас, не зауваживши. Почекайте, давайте. У спину йому зойти. На! На! Бляха. Це був складана була бойка. Де ще один?
тут? Все, короче, выходим отсюда. Это говно, не, ну вот тут... Хотя ладно, давайте продадим. Выходим, як мага хутчэй, я больше не могу тут знаходиться. Вельмі неприязная локация. Ну, бачите, як круто. Мы уже забиваем их просто с ножа. Так, это блискавка, так? Ладно, блискавку так само возьмем. Забиваем просто кровосмоков с ножа, як крутые прошаренные сталкеры. О, до речі, день нарешті. GTA ноч нарешті скончилась. Ось про що я казав. Ось так виходиш, а тут тебе сустракається одразу. Да божухна. Это я зараз тебе, бляха, мочкану. Где ты там? Все, мочканулся? Мочканутый. Ну, знову набої амаль скончилися. Бронька уже наполову разбитая. Так, давайте заховаемся, давайте поглядим, что у нас там далей. Так, знішчыць аддел гэта уже не атрымаецца выканаць. Я так думаю. Знішчыць сталкера. Гэта куды вярнуцца па ўзнагароду? Гэта на склады, гэта квест ад гэтых, ад волі. Знішчыць бандыта гэта квест ад доўгу. Все, идем. Я, до речі, у той тунель не заходив, там хутчэй за ўсё якія-небудзь артефакты ёсць. Але я думаю, что там какое-нибудь говно на кшталт гравити, что-нибудь такое. Бляха, як же медленно бяжим. Вельмі павольна атрымоўваецца. Не-не-не, я не ворог. Отшапитесь. Тут прости, да, до речі, можна? Бяжим. Мне, дарэчы, здаецца, я нават ніколі не заходзіў вось у гэтую частку мапы на гэтай лакацыі. Заўсёды я неяк так бокам абыходзіў. Ну, просто літаральна асабліва нічога і няма.
Все, нарешті додовгу дійшли. Каршма амаль побач. Стоп, так тільки ж недавно була добра погода. Соненька. Що з надвор'ям здарилося знову? У меня некалькі стрімов было, былі такія светлыя дзянечкі. Я ўвогуле з ноччу не сустракаўся такое адчуванне, што ў гэтай гульні. А сёння амаль увесь стрым у нейкай цемры ходзім. Для виконання небезпечних, але добре оплачуваних завдань. Зацікавлені, підходьте до бару. Ну яшчэ крышачку. Прабягі ўжо. Я гляджу, тут яны сабакаў пазабівалі даволі шмат. Сапраўдныя вэры стаяць тут, абараняюць. — 60 патронов засталось. Ты хто? А прайсці можна, калі ласка? Да хлопец, дай прайсці. Блядь. Ідзі куды ішоў. Я не разумею, чаму яны так зрабілі. Тут у гэтых, у мадэлек персонажаў такія вялікія калізіі. Гэта лухта поўная. Так, ідзем дадоўгу. Здаем квест. Можа зараз яны стануць да нас па-сяброўску ставяць. Прынамсі, хоць адна з фракцыяў. Чё стоишь? Выкладывай, зачем пришел. Я же ажно скокаю. Так, што да задання? Ён нам даў, дарэчы, гром новы. Я шукаю працу. Прыбраць Ганю. Я не хочу гэта выконваць, гаўно нейкае. Так, гэтае заданне мяне цікавіць, бывай. Бляха, я цяпер рухацца не магу. А колькі у меня пераўзважнасці зараз? Он накінуў. О, бляха. Давайте есці, я не ведаю. Навошта я вось гэта лутануў, дарэчы? Божухна. Давайте выкинем что-нибудь. Вось гэта, напрыклад. А, все, мы можем ходить. Здравствуй, брат. Говори, зачем пришел. Чё стоишь? Ничего не Выкладывай, скажу. зачем пришел. Сталкер, защити мир от зоны. Вступи в долг. Я кожны раз у гэтым інтэрфейсе блытаю, націскаю нейкія не тыя кнопкі. Никак не могу запомнить, як тут что правильно тиснуть. Подходи, раз пришел. Так, ведаеш што, забяры, калі ласка, вось гэта. Зацікавлені, підходьте до бару. Можа, вось гэта насамрэч яму таксама прадаць? Няхай забіраю. Вось гэтую кальчугу забірай, калі ласка. Гарнітур ужо цалкам разбіты. Дайце яму скідваць, у нас гарнітураў гэтых як да сракі просто. Забірай. Ведаеш, што насамрэч вось гэтую зброю таксама забірай. Ды вось гэтую. Карацей, все, пераходзім зараз на іншыя набоі. Вось гэтыя проста апошнія набоі мы яму скідваем.
Так, это ад крывацёку, забірай, гэта мне не патрэбна. Бліскаўкі забірай, гэта забірай. Всё, вось так. Давай, бывай. Зачем пришел? Все, не прийшов, ухожу уже. Давайте зараз возьмем який-небудь свежий гарнитур, новый. У нас есть два гарнитура от самого довгу. Ось короче, у одним ми зараз походимо. Сталкер, моя інформація може тобі Ось гэта. Так, мы при гарнітуры. Набої ёсць. Не вчаться нічому деякі. Та й вчиться не хочуть. Життя не варто. Підходьте! Давайте вось гэта продадим. Так, гэта ў дрэнным стане. Гэта нашы ў добрым стане. Бывай. Підходьте, підходьте! Стоп, а йому треба нешта. От ти добре. Я йому некий квест дав тільки що. Забирай гэты кавалак говна, який тільки що ти мені дав. Як вона? Я вже перестаю, вже губляю навіть сюжет, як розвивається. Підходьте, підходьте! Для таких, як ви, Не завжди вчаться є щось нічому інтересне. Так, давайте ми Сталкер, Ти моя вчися не інформація може тобі вось гэты набої ми скинем, але візьмемо вось Ти йому гэты. про аномалію, він тобі про хабар. Ні про що думати не хочуть, окрім бабок. Поки кишки по гілках не розкидає. І може ще зараз купимо Підходьте, трошечки. підходьте! Для таких, як ви, завжди є щось інтересне. Давайте продавати ось гэты артефакт, яким ми докладно користатися не будемо уже. Сталкер, моя інформація може тобі пригодитись. Так, я ВСС взял лiterально для того, как разладовать. Все, назад скидываю. Нічого, норм, прорвемось. Не даремно ж я тут. Так, забирай, коли ласка, ось гэтую спружину. І я, і друзяки мої. Прорвемося. Зараз дайте подумаю. Можна сам ось таким набором пойти. Почекайте. А, і покуль що можна з громом криху походити, постріляти. Так, і ведайте, ось гэты патроны так само з собою брати не буду. Я їх покину на потім. Для таких, як ви, завжди є щось інтересне. Ось гэты добрі набої. Для ВСС потім покинем. І пойдем зараз. Сюди не можна. Купим яшчэ Прохладно, крышечку затримуйся. 939 звычайных. Для нашага гэтага грома. Так. Працу ён больш не дае. Дай мне, калі ласка, вось гэты набой, усе, што маеш. 400. Слухайте, не, гэтага мало. Давайте яшчэ зараз. Крышачку поабудзім. Тут ёсць такая механіка. Можна захавацца, заладавацца. Давайте такія таксама набываць. У нас грошай вельмі шмат. Опасные мутанты, анархисты и бандиты не остановят. Все, назапасілі патронаў. Поступью идущий на помощь мирным Вельмі шмат. всей планеты. Только я теперь рушиться не могу.
Так, я зашмат набрав. Чекайте. Хотя, може, і хопить, ведаете, что. Подходи, раз пришел. Защитить мир от заразы зоны – наша общая цель и задача. Во. Ось з гэтай зброі зараз паходзім. Яна вельмі моцная. Смотрит на расползающуюся заразу зоны. Вступи в долг. Помоги мирным людям. Трохи скінем вось гэтыя набоі з жоўтую палоску. Гэта снайперскі ці штосьці такое. Мы іх пакінем для Вінтареза. Тобі сюди не можна. Сталкер, моя Ось інформація гэта. може тобі пригодитись. Так, я один артефакт не Завали, і продав. без тебе точно. Де бармен? Забери, калі ласка, ось гэты апошні. Здорово, Мічел. Все? Ось цяпер мы дакладна падрыхтаваныя. То, мабуть, доля така. Ідзем даволі. Трэба паспець здаць квест. Зробім апошнюю спробу паразмаўляць з гэтым Лукашам, ці як яго там, галоўным у волі. Можа, гэтым разам атрымаецца здаць квест, які ў нас забагаваў. Стоп. Чакайце, найміты нейкія ідуць. Ой, бляха, я памятаю, што... Так, не, пачакайце. Тут праблема ў тым, што гэта тэрыторыя доўгу. І калі я тут кагосьці заб'ю... Бляха, ну зараз броню разламаюць. Тут калі я кагосьці зараз заб'ю, доўг на гэта сагрыцца, нібыта гэта мы зрабілі. Добровольців для виконання небезпечних, але добре оплачуваних завдань. Зацікавлені Хлопцы, дапамажыце, там страляюць. Я не магу на вашай тэрыторыі кагосьці забіваць. Уже яны самі прыйдуць. Ідуць, ідуць. Так, цякаем. Карці, няхай вось гэтыя хлопцы з імі разбіраюцца. Бо гэта будзе лічыцца як забойства. Элкор, здароўкі. Дякую за рейд. Слухайте, нешта гэтыя найміты не збіраюцца падыходзіць бліжэй. Давайте паспрабуем, можа, прабегчы побач з імі? Можа, не заграцца. Давайте рызыкнём, паспрабуем іх забіць. Я спадзяюся, што доўг не палічыць гэта як на... ўсё, пачынаецца. Так, всё. Всё, на ўсіх развалілі. Не ўсіх. шукаємо добровольців для виконання небезпечних, але добре Лкор, вітанки, вітанки. Салют. Давайте рызыкнем, паспрабуем забіць яго. Дзе ён? Ну вось, я ж кажу пра гэта. Карацей, яны лічаць гэта як за забойства.
Ну гэта лухта поўная. Чернобыля, вступайте в ряды долга. На нас лежит огромная ответственность защитить мир от растущей зоны. А сам ён падыходзіць не хоча. Бляха, я толькі новы гарнітур начапіў. Да выходь давай. Можа прабегчы міма яго? Всё, ён ідзе. Зараз яго хлопцы накуканяць хуценька. І мне, правда, гаўнюк пакоцал гарнітур мой новы. Некі я толькі начапіў. Пераходзім на іншую лакацыю. Так, і тут зноў нейкі вораг. Дзе ён, дарэчы? Не бачу. Всё, няма больш ворага. Всё, бяжым здаваць гэты квест. Слухайте, давайте паглядзім, якія схованкі ведаю на гэтай лакацыі. Бо тут дакладна ёсць адна схованка з яшчэ аднім вінтарэзам. Давайте праз плот пройдзем. Бо у нас тут шорткат цяпер з'явіўся. Пасля такое мы плот гэты раздалбалі. Слухайте, давайте паспрабуем паразмаўляць з гэтым Максом. Дзе ён, дарэчы? Підходь, поговоримо. Гамузом валити. Та унікальне ж місце. Поговорим як люкнем должником. Ну, бляха. Підходь, поговоримо. Все, карацей. Мы спрабавалі неяк адрамантаваць гэты квест, все. Это больш не атрымаецца. Можа, мы зараз гэты квест дадзім Лукашу? Так, ён там марскі вожык. Я шукаю працу. Не, гэтые заданні мяне не цікавяць. А што за вожык? Гэта такі, як у нас ужо ёсць. Ну ладно, няхай будзе. Даў, няхай так. Так і што цяпер засталося ў выніку? Гэты квест забагаваў. Ну, насамрэч, можна ўжо рушыць да вось гэтага выпальвальніка мазгоў. Больш асабліва тут няма чаго рабіць. Бо гэтая квест, бо гэтая ветка за волю цяпер забагаваная, мы не зможам выканаць наступныя квесты. А іншыя квесты мы тут павыконвалі. Ведаеце, што давайте захоўвацца карацей. І давайте, пэўна, паглядзім. Можа, можна каго-небудзь зарэдзіць. Я зараз уже пачну, пэўна, адпачываць. Пайду адпачну крыху. Дзякуй усім, хто сёння завітваў. Даволі доўгі, добры стрым атрымаўся. О! Так, дзе мой банхаммер? Асмадай, здароўкі. Багема, дзякую. Чакайце, тут трэба аднаго дзіўнага хлопца забаніць. Бэм? Ляшка яго, всё. Як мне сталкер?
Да добра, добра. Ты сур'ёзна ніколі не гуляў яго? Ты не жартуеш? Сапраўды? Я яго, ну, мне здаецца, я праходжу ўжо, пэўна, ў раз трэці. Дзякуй, дзякуй. Ну, цікава, цікава. Ты, дарэчы, паспрабуй як-небудзь сам прайсці. Ну, я думаю, атрымаеш задавальненне, я табе гарантую. Гэта кайфова. Адзінае, што, ну, як... Я не ведаю, ці ты з самага пачатку быў стрымаць, ну, ці, умоўна, з якога моманту тут, карэце, тут хапае багаў. Так, пачакайце, дарэчы, не сыходзьце, мы зараз паглядзім, да каго завітаць з рэйдам. Ну, як да каго? Да застаўся толькі Шаграэль. Давайте яго тогда зарэдзіць. Дзякую усім, хто са мною дасядзеў да самага канца. Спадзяюся, яшчэ пабачымся бліжэйшым часам. Я мяркую, наступны стрым будзе, хутчэй за ўсё, альбо по Нью-Вегасу, альбо мы бы нарэшце допройдзем сталкера. Я пакуль не ведаю, паглядзім, як яно будзе. Всё, карацей. Дабраныш усім.